Вітаем сябры ў эфіры раніца з Белсатам, і мы Аліна Коўшык і Валера Руселек. Прывітанне. Салют, прывітанне, Аліна, сябры. Сёння нядзеля, 17 траўня, нас чакае вельмі насычаная падзеямі, навінамі і вострымі тэмамі раніцы. Абмяркуем перамовы захаду з Лукашэнкам, пагрозу вайны з Беларусі, даведаемся, як ствараецца беларускі датасет і што гэта такое, а таксама вызначымся са зняццём санкцыяў са спартоўцаў. Скандал ці поспех? Ну і яшчэ будуць класныя сюжэты пра хантавірус, ці зробіцца ён новай пандэміяй, пра снід, ён знік альбо па-ранейшаму смяротны, ну і сюжэт пра падарожніка, які папросту пасля здымкаў пакрочыў з Варшавы на Падляшш. Тым часам у Вене, сталіцы Аўстрыі, адгрымела Еўрабачанне. Хаця кажуць, што фанаты балгарскай спявачкі Дары, сцэнічнае імя Дарыны Йотавай, усё яшчэ грымяць. Я думаю, што паколькі гэта першая перамога Балгарыі на Еўрабачанні, дакладна так і было. Шоу прайшло без беларусаў на сцэне, але мы ўсё ж такі спадзяёмся, што беларусы туды абавязкова даедуць не толькі як гледачы, якія былі, але і як удзельнікі. Ну і ў звязку з гэтым задамо галоўнае пытанне сённяшняй раніцы. Пішэце ў каментарах, каго вы хочаце пабачыць на Еўрабачанні ад Беларусі. Пішыце адказы ў каментарах па трансляцыі на канале Белсат Лайф, а таксама на іншых нашых аккаунтах, якія вы можаце пабачыць вось тут раніца шоу, калі ласачка. Праз некалькі хвілінаў мы абмяркуем Еўрабачанне з нашаю госця, пакуль глядзім сюжэт з эксклюзіўнымі кадрамі, якія нам даслалі беларусы-гледачы самага вялікага музычнага шоу Еўропы. Грандыёзны музычны конкурс афіцыйна завершаны. Еўрапейскі саюз вяшчання і Аўстрыя падвялі вынікі юбілейнага 70-го конкурсу Еўрабачанне 2026. Учорашні вечар і сённяшняя ноч падарылі мільёнам гледачоў па ўсім свеце каласальныя эмоцыі, а калекцыя знакамітых крыштальных мікрафонаў папоўнілася новым уладальнікам. Тройка лідараў гэтага года па выніках галасавання журы і гледачоў выглядае наступным чынам. Фінальны падлік галасоў прынёс сенсацыйныя вынікі, якія цалкам абверглі папярэднія прагнозы букмекераў. Гістарычную і першую ў сваёй гісторыі перамогу на музычным форуме заваявала Балгарыя. Спявачка Дара з кампазіцыяй «Бангаранга» заняла першае месца па выніках сумарнага галасавання нацыянальных журы і тэлегледачоў. Другую прыступку выніковай табліцы заняў прадстаўнік Ізраілю Ноэм Бетан. Яго трохмоўны сінгл атрымаў маштабную падтрымку. Што тычыцца астатніх фаварытаў, то лідары папярэдніх рэйтынгаў Аўстралія і Фінляндыя занялі 4-е і 6-е месцы адпаведна. Пры гэтым галоўныя вакальныя падзеі фіналу эксперты прызналі выступленне прадстаўніцы Украіны, спявачкі Лелека. Яе пранікнёная кампазіцыя «Рідным» увайшла ў гісторыю конкурсу дзякуючы абсалютнаму рэкорду. Выканаўца бездакорна утрымлівала адну ноту на працягу 30 секундаў, што забяспечыла магутную падтрымку залы і высокія ацэнкі крытыкаў. Сёлета еўрапейскае шоу прымала легендарная арэна Вінерштадгале, найбуйнейшы крыты комплекс Аўстрыі, які падчас фіналу змясціў тысячы гледачоў. Вена ўжо трэці раз у гісторыі стала гаспадыняй конкурсу, пасля далёкага 1967 і 2015 гадоў. Культурная сталіца Еўропы сустрэла гасцей з каралеўскім бляскам, хоць у самім горадзе ўвесь тыдзень віравалі палітычныя спрэчкі з прычыны высокага бюджэту мерапрыемства. Галоўная фішка залы — жывы аркестр, які размясціўся проста пасярод грын-рума. Малагодні пераможца Джей-Джей ужывую выканаў арыю «Царыцы ночы» Моцарта, якая плаўна перайшла ў ягоны новы сінгл. Трансляцыя 2026 года вызначалася беспрэцэдэнтным узроўнем гламуру. Галоўнай зоркай сярод вядоўцаў стала чароўная Вікторыя Свароўскі, спадчыніца імперыі каштоўнасцяў, папулярная спявачка і тэледыва. Яе бліскучыя вобразы сталі асобнай тэмай для меркавання ў прэсе. Кампанію ёй на сцэне склаў вядомы аўстрыйскі актор і комік Міхаэль Астроўскі.
Высоцкі. Іх дуэт цудоўна спалучаў высокі стыль і востры еўрапейскі гумар. У вялікім фінале за перамогу змагаліся 25 краінаў. Юбілейны конкурс азначыўся вяртаннем пасля перапынку Балгарыі, Румыніі і Малдовы. Сярод удзельнікаў, які ўзарвалі трыбуны, гледачы асабліва адзначылі брытанскага наватара Look Mom No Computer з трэкам Eins, Zwei, Drei, які ператварыў сцэну ў шалёную электронную лабараторыю, і каларытны этнагід ад малдаўскага выканаўцы Сатошы. Калекцыянеру і фанату сёлета традыцыйна не абмінулі увагаю. Арганізатары выпусцілі лімітаваную серыю афіцыйных вінілавых пласцінак з усім трэк-лістом 70-го сезону. Сёлетні конкурс у кожны дом прынёс тэхналогіі будучыні і смелыя перформансы. Вена перадае эстафету, а Еўропа пачынае рыхтавацца да Еўрабачання 2027. Ну што ж, і ўжо да нас у студыю прыйшла, завітала музычная журналістка Марына Савіцкая. Марына, вітаем. Добрая раніца. Прывітанне, Марына. Я думаю, што ноч была такая трохі бессонная, людзі большасць беларусаў, і мы таксама глядзелі Еўрабачанне, кожны меў сваіх фаварытаў, хоць беларусы не выступалі. Чаму ўсцяж для беларусаў Еўрабачання гэта галоўны музычны конкурс, нягледзячы на тое, што там няма нашых музыкаў? Таму што гэта музыка з усяго свету, таму што гэта рознафарматная музыка. Дарэчы, мне падаецца цікавым гэта тое, што у папярэднія гады было вельмі шмат пра гламур, усё гэта. А вось гэта Еўрабачанне 26-го года, яно такое было больш загадкавае, містычнае і так далей. І мне падаецца, што адбітак цяжкай музыкі, ён таксама адчуваўся. І мяне, як сапраўдную ракешніцу, гэта натхняла, калі шчыра. Слухай, ну калі ўжо пачалі пра спецыфіку сёлетняе Еўрабачання гаварыць, ці спраўдзіліся твае чаканні, што ўразіла, што натхніла, вось акрамя вось гэта гучання, што яшчэ было цікавае, на твою думку? Наконт маіх чаканняў і жаданняў, больш за ўсё я вельмі хацела, каб менавіта Румынія была ў топе, таму што мне падаецца, што гэта, напэўна, бадай што адзін з самых яркіх нумароў гэтага года. Што датычна размеркавання рэальнага, збольшага ў мяне няма пытанняў, таму што пераможца наша, менавіта балгарка, яна вельмі вірусная. Я думаю, што мы ў тик-току яшчэ не аднойчы пачуем гэтую кампазіцыю. Мне было цалкам зразумела, што Дельта Гудрам з Аўстраліі таксама будзе ў топе, таму што у яе вельмі вялікі досвед, і нават проста калі я ўбачыла яе імя, што яна намінуецца ў гэтым годзе на Еўрабачанне, то я зразумела, што яна дакладна будзе, таму што гэта пра якасць. Што датычна іншых краін, збольшага все лагічна размеркавалася, на мой погляд. Можа быць нечакана для мяне трапленне Італіі у топ-5, але я ўпэўненая, што калі я прыеду ў Італію наступным разам, мне дакладна гэтая кампазіцыя створыць настрой, таму гэта класна. Яна такая класічная італійская кампазіцыя, мне падалося. А што скажаш пра малдаван? На мою думку, гэта была проста такая рэклама Малдовы на 100%. Welcome to Moldova. Дакладна. І, дарэчы, яшчэ цікава, што гэты нумар праводзілі паралелі з дыскатэкай аваріі, быццам вось усе гэтыя крычалкі і так далей. Але як трапна заўважыў адзін з музычных крытыкаў, што ну тады окей, давайте пальму да Маёрку прыпішам тады і Шафуцінскаму, тому што там таксама гучыць вось гэтая пальма да Маёрка. Але я думаю, насамрэч, што Малдова малайца, яны класна паказалі сябе. І наогул мне падаецца, што Еўрабачанне гэта яшчэ і пра тое, чым кожны год, чым кожны горад, чым кожная краіна можа прыцягваць да сябе новых наведвальнікаў, якая ў гэтым годзе будзе там Румынія, якая будзе Балгарыя, які будзе Ізраіль. І вось усе гэтыя вайбы, яны адчуваюцца. Гэта класна. Мне здаецца, прабач, мушу влезці. Ведаю, што хочаш задаць пытанне, але мне здаецца, што асабліва для не такіх вялікіх краінаў перамогі ў Еўрабачанні асабліва істотныя. І гэта дае такі магутны буст і сапраўды і для турыстыкі, і для развіцця як бы музыкі, і ўвагі да гэтай краіны. Вось як зараз Балгарыя было абсалютна бачыць, што гэта першая гістарычная перамога. Яна такая, я заўсёды заўзею акурат за такі меншыя краіны, і мне хочацца, каб менавіта яны выйгравалі.
Так, сапраўды. Ну і мне падаецца, што да ўсяго іншага так гэта вельмі класна, калі музыкі выкарыстоўваюць на карысць сабе гэты конкурс. То бок для іх гэта пэўная прыступка, яны прыцягнулі да сябе ўвагу, а вось што далей яны будуць рабіць з гэтай самай аўдыторыяй нованапрацаванай, гэта пытанне ўжо да іх. Ці стане гэта развіццём, то бок ці змогуць яны прадэманстраваць нейкія новыя кампазіцыі, нейкі новы бок свайго творчасці і гэтак далей, гэта ўжо пытанне да іх. Я спадзяюся, што ўсё атрымаецца. Таму што в усялякім разе, у гэтым годзе я таксама рабіла для радыёрацыя праграму, менавіта па Еўрабачанні, ну і не змагла я туды не ўключыць гэтай самай бара-бара-бастум з мінулага года Швецыю і эспрэсо макіято. Пераклікаецца з пераможцам гэтага конкурсу, это бара-бара-бастум, не? А я думаю, што так, але ўсё ж такі ў гэтым годзе яно, мне падаецца, будзе больш вірусным. Гэты вар'яцкія вочки. Я вось так сбоку так слухаю, потому что я, признаюся, я не аматар Еўравізіі. І гэта нармальна, мы табе выбачаем. Я вчора быў зусім на іншым канцэрце. Ну, разам з гэтым. Да мяне таксама далетае Еўрабачанне, але далетае праз розныя скандалы. У тым ліку палітычныя. І в сувязі з гэтым я вас слухаю. Гэта добра для турыстыкі, для іміджу краін, гэта развіццё культуры. Гэта ўсё яшчэ культурніцкая з'ява, альбо яна все-таки перацякае і ў палітычную, улічваючы вось эту колькасць скандалаў, разборак вось гэтых. Я думаю, што 50-50. Відавочна, асабліва для мяне было паказальна ў 2022 годзе, калі пачалася вайна ва ўкраіне, і гэта была вельмі моцная падтрымка. Але мне падаецца, што без гэтага і кампазіцыя Стэфаніі, яна сама па сабе адметная. І мы ўсе, нават сёння, ў 26-м годзе, файна памятаем, як яна гучыць, колькі кавераў маецца на ўсё гэта і так далей. А мы нават учора яе паказвалі ў нашай праграме, так што мы часта ўзгадваем, бо гэта сапраўды цудоўная песня. Класна. Я чаму пачаў, выбачаюся, просто хацеў працягнуць пра палітыку, тому што мы не можам не згадаць і Беларусь. Мы ведаем, што Беларусь з-за таго, што з'яўляецца суагрэсаркай у вайне супраць Украіны на баку Расіі, рэжым, які кіруе Беларусі, Беларусь шмат адкуль павылетала папросту. Еўрабачанне таксама праходзіць без беларусаў. Пры гэтым, калі мы гаворым пра, што бывае палітычны кантэкст, можна там кагосьці падтрымаць. Ёсць хаця б тэарэтычная вось такая магчымасць пралабіраваць, каб беларусы выступалі, рэжым асобна, а беларусы на Еўрабачанні, на твою думку. Я думаю, што калі дэмакратычныя беларусы згуртуюцца, можа быць, што-небудзь сваё створыць, гэта таксама будзе вельмі класна і паказальна. Дарэчы, што для мяне было адметным яшчэ. У гэтым годзе быў конкурс «Голас», 5-й сезон у іх там у Беларусі праўладнай. І яны рабілі пастаноўкі, у тым ліку, і на конкурс Еўрабачання 24-го года пераможцу адпаведна. Чаму для мяне гэта паказальна? Таму што ў Беларусі зараз, у мінулым годзе, як мінімум, было інтэрбачанне. Гэта іх варыянт Еўрабачання. Альтэрнатыўны варыянт. Так. Ну і разам з тым, як мы заўважаем, вось гэтае інтэрбачанне, яно там не занадта ў іх неяк прыжылося. У усялякім радзе я не бачыла яшчэ каверу на кампазіцыі менавіта з таго конкурса. А вось Еўрабачанне ўсё адно Беларусь нашу цікавіць. Таму я беларусам нашым, якія цяпер знаходзяцца ў эміграцыі, не толькі, прапаную прыязджаць, альбо, можа быць, прыходзіць, каму так зручна, на тыя можа быць, не конкурсы, але фестывалі, якія адбываюцца у нас у замежжы. Дзякуй Богу, іх дастаткова. Марина, хочу запытаць, бо мы сёння пытаем нашых гледачоў, хто з беларускіх артыстаў мог бы прадставіць Беларусь на Еўрабачанне, так просто памарыць, скажем. Вось каго бы ты назвала, каб ніхто не пакрыўдзіўся, 3, напрыклад, артысты. Калі 3, окей. Мы ўсе файна памятаем шведку Ларін, таму я дазволю сабе прадубляваць Наві Бэнд. У іх было вельмі шыкоўнае выступленне ў свой час. Я думаю, што класна магла б сябе паказаць Рыдлеўская. Окей, давайте яшчэ возьмем кагосьці з прадстаўнікоў аднаго з самых гучных фэстаў гэтага года. Гэта можа быць на ваш выбар. У нас тут дэмакратыя, ёсць людзі ў студыі, таму, калі ласка, абірайце. Джей Морс, Вольскі, «Дай дарогу», «Разбітае сэрца пацана». Прыходзі на фестываль. Кагосьці адно выбереш, з нашых метраў, сапраўды. Давайте мікс.
усіх можна на Хедлайнераў сцэну. усіх А я, удзельных. дарэчы, заўважыла вось сёлета, што на сцэне было шмат людзей. Мне здаецца, раней былі абмежаванні па колькасці вось людзей у камандзе на сцэне, а сёлета я просто побачила, што іх было как там больш, чым стандартна, не? Ну, можа, вось так, это такі і для беларусаў такі Вот, і фармат? мы бы такі цэлы хор бы выставілі. Так, Вольны хор. галасы сапраўднай Беларусі. Что-нибудь такое. Добра, мы згадваем пастаянна, вяртаемся да фестываляў, якія адбываюцца беларускіх фестываляў, якія адбываюцца па-за межамі Беларусі. Грай. У Варшаве адбудзецца на пачатку верасня. Гэта можна сказаць, калі ўжо гаварылі пра альтэрнатыву, гэта можна сказаць альтэрнатыва ўсяму і Еўрабачанню, і таму, што адбываецца ў Беларусі. Ці можна падрабязней пра гэтай фестывалі, чаму менавіта пра яго варта было б згадаць сярод іншых? Таму што грай заўсёды збірае самых выбітных, знакамітых артыстаў нашых беларускіх. Грай гэта насамрэч мая вялікая любоў. І нават зараз у гэтай хвіліны там адбываецца актыўнасць, якая, таму што адбываецца конкурс маладых выканаўцаў, можна дасылаць свае заяўкі і такім чынам. О, дарагі гледачы, перадайце сваім сябрам і сяброўкам, якія ствараюць музыку, падавайце заяўкі на Грай, у вас яшчэ ёсць шанец, так? Так, я магу сказаць, што нават у не ў мінулым, пазамінулым годзе быў асобны фестываль яшчэ да гэтага, то бок мы рабілі за месяц да асноўнага фэсту «Грай» конкурс маладых выступоўцаў, там каля 10 артыстаў у нас гуртоў прыняло ўдзел, і людзі, якія пасля выходзілі на сцэну, гэта на той момант быў гурт «Курвадзікі» і гурт «Торн», цяжкі, металёвы такі, то яны затым неаднаразова прыгадвалі свой выступ гэты. Мне падаецца, што гэта класная прыступка менавіта, таму я заклікаю ўсіх маладых нашых артыстаў дасылаць заяўкі. Калі можна дасылаць заяўкі? Можна дасылаць заяўкі да 30 ліпеня. 31-га будзе абвешчаны дзесятка фіналістаў. Пасля гэтага яшчэ там прыкладна 20 дзён вось гэтая дзесятка будзе змагацца за тое, каб выйсці з усімі на сцэну 5 верасня. Таму спадарства пазначайце ў календарах 5 верасня усім быць. Мы заспойлерым, што тыя, хто не змогуць прыйсці, конечно, заклікаем прыйсці, але тыя, хто не змогуць прыйсці, змогуць паглядзець Грай на Белсаце ўпершыню. Мы пакажам канцэрт, асноўны канцэрт Грая, так што все вы зможаце далучыцца, і гэта цудоўна. Дзякуй вялікі за такую падтрымку. З намі была Марына Савіцкая ў студыі, абмяркоўвалі наше віруючае музычнае жыццё, а ў нас таксама ў праграме будзе свая музычная падзея, гэта прэм'ера кліпу, так, Валер? Так, это будзе кліп ад Джэй Морсу, вольных купалаўцаў і Максіма Знака, гаспадарства не прапусціце. Ну, а цяпер мы пераходзім да Яраслава, які раскажа, што яшчэ абмяркоўвалі беларусы ў інтэрнэце. Доброй раніцы, давайте до мяне. Прывітанне. Прывітанне, Ярослав. Ну што там? Абмяркоўваць Еўрабачанне ці не толькі? Я вам, давайте шчыра скажу, я не глядзеў Еўрабачанне. Глядзелі? Глядзела. Чисто прафесійна. Я шчыра нават скажу, я толькі сёння раніцай, калі вось ехаў, я даведаўся, што яно ўвогуле было, і даведаўся дзякуючы беларускаму трэцу. Таму давайте некалькі актуальных. Адсочым, добра. Гляджу Еўрабачанне толькі каб у чарговы раз пачуць United Kingdom Zero Points. Хто там глядзеў, ці... Можа, гэта Там, дарэчы, была песня «Ань свайдра», і я не зразумела, чаму United Kingdom і чаму «Ань свайдра» не Але Zero Points, все нормально? Вот этого не памятаю. Ну, окей, я думаю, что все по плане. Далей, вельмі цікавая статыстыка публікавалі у Трэце. Станом на 19 год гісторыя галасавання Беларусі выглядае наступным чынам. Вось зараз віктарына у нас будзе. Як вы думаеце, якой краіне беларусы больш за ўсё аддалі галасоў? У якім годзе? Усяго станом на 19 год. Украіне. Браво, так, Украіне. Былі часы, калі беларусы аддавалі 12 балаў менавіта ўкраіне. Гэта былі добрыя часы, спадзяёмся, яшчэ вернуцца. Так, а атрымалі ад каго больш? Палякі? Ад украінцаў? Ад украінцаў.
І вельмі цікава, што такі тут разрыв, бо аддалі украінцам 215, расіянам 212, а атрымалі ад украінцаў 155, а ад расіянам 89. Таму Все Бачым. ясно і зразумела. Лічбы не хлусяць. Гэта называецца дыпламаты Еўрабачання. все так, все так. І ведаеце, конечно, шмат чаго ўвогуле ў свеце адбывалася ў гэтым тыдні, але у мяне была некая вельмі добрая стужка в інстаграме. Не ведаю чаму, але вось так здарылася, таму давайте вось сёння суцэльная любоў, дабрыня, гэтак далей. Я з вами гэтым всім падзялюся. І давайте першае відэа, яго запосціла дзяўчына з Расіі, яе хлопец беларус. І вось яна вырашыла паказаць кампліменты, якія робіць ёй уласна яе хлопец. Давайте зараз паглядзім. Первый, самый распространенный, наверное, комплимент. Пригожуня. Туда же. Ты самая пригожая. Пригожая. У тебе чароўная усмешка. У тебя чароўная усмешка. У тебя чароўная усмешка. Каханная есть еще такое слово. Тоже достаточно распространенное такое. И последнее. Закрепляющий комплиментик. Всем женщинам надо такое говорить. Все женщины пусть слышат это. Я захопляюсь тобой. Ой, so nice, просто. Конечно, над вымаўленнем яшчэ трэба працаваць, але я думаю... Я думаю, там хлопец Працуе. працуе. Мікіта Мелказёраў вельмі любіў паўтараць фразу «давайте беларусець разам». І, як мы бачым, тычыцца гэта не толькі беларусаў, справа ідзе, нават, бачыце, вось Таму што справа расіян. добрая і напоўненая любоўю. Дакладна так. І з любоўю все робіцца нашмат лепей. Давайте яшчэ зараз відэа одно паглядзім. Гэта, ведаеце, сапраўдны відэаманіфест. 56-гадовая беларуска вось што вырашыла. Зараз мы побачым. Давайте. Годы идут, и я поняла одну вещь, что я не хочу одеваться как бабка. В этом году я начала свое преображение и продолжаю этим заниматься. Хочу выглядеть стильно, лично для себя, чтобы мне было приятно. Вось гэта першая частка гэтага відоса. Мне, па-першае, падабаецца вось гэты настрой, да? Класны настрой. Я хочу выглядаць так, як я хочу. Вось зараз мы Для побачым... сябе, для сябе. Абавязкова. Вось зараз мы побачым лукі, якія атрымаліся, да? Там яна якія трэба сказаць, што вельмі, вельмі Вельмі файна. файна. То бок, ведаеце, мне падаецца, што ўсё ж такі сапраўдная свабода, яна пачынаецца недзе ўнутры, калі чалавек просто вось хоча выглядаць так, як ён хоча, і, робіць гэтага. Якая пазітыўная энергія ад гэтай жанчыны. Да, і яна, там, вось, трэба яшчэ пабачыць там каментары пад гэтым пастом, там все просто пішуць, якая вы там прыгажуня, як все добра атрымліваецца. Уявляеш сабе, як расце самаацэнка і крылы за А спінаю. які это прыклад для іншых? Конечно, береш ось гэта телефон з каментарамі, да ранкі прыкладваеш, все управляецца вельмі хутка. Так што, дарагія жанчыны, цудоўны прыклад для вас, як можна просто зрабіць сваё жыццё нашмат лепшым і больш І пазітыўным. давайте яшчэ напрыканцы. Давай. Я не магу вас пакінуць без жарціка, не магу вас пакінуць. Вы ведаеце, хто такая Сідні Свині? Славянскі позірк. Вось быў такі мем, славянскі позірк. Я не па мемах, Не ведаю, не прызнаюся. па мемах, да? Вам будзе складана, але я спадзяюся, шаноўныя гледачы, што вам гэты каламбур зараз спадабаецца. Давайте паглядзім. У меня есть ощущение, что Сидни Свини наша, Сидни Свини белорусская. Что я вспоминаю, когда я был у бабушки в деревне, у нее каждый раз спрашивал: бабуль, сегодня кого кормят, кроликов или свиней? Она так и говорила: Мишка, сегодня свиньи. Вось такі. Таму фанаты Сідні Свині, пішыце у каментарах, як вам такія. Беларусь прарастае паўсюль у самых нечаканых формах і сугуччах. Вельмі круто. Ярославе, дзякую. Дзякую за пазітыў. Калі ласка. Гэта вельмі крута, мы цябе чакаем яшчэ на наступны заход і абмяркуем, дарэчы, сёння з Ярославам і яшчэ спорт. Але зараз нагадаем, галоўнае пытанне гэтай раніцы якое? Гэтае пытанне, каго б вы, спадарства, выправілі на Еўрабачанне ад Беларусі. Калі ласка, пішыце. А уже пишут. І, дарэчы, не забудьце збіраем. паставіць нам лайкі. Сябры, хто можа, паставьте лайкі, каб больш беларусаў глядзелі раніцу, бо ведаем, што гэта самая лепшая ранішняя праграма спецыяльна для вас. Каментары.
Каментары, все. Але сёння мы таксама і закранем сур'ёзную тэму, бо штогод у 3-ю нядзелю траўня адзначаецца сусветны дзень памяці ахвяраў СНІДу. Ну, ёсць такая праблема. Гэта сіндром набытага імунадэфіцыту, хвароба, якая ўсё яшчэ забірае жыцці мільёнаў людзей. Хоць падаецца, што мы трошачкі пра яго забыліся на фоне розных там вірусаў, якія тут пачалі лётаць па ўсёй планеце. Але каб перамагчы СНІД, патрэбны высілкі ўсяго чалавецтва. Глядзім сюжэт і абмярковаем потым. Сёння свет адзначае дзень памяці ахвяраў СНІДу. За 40 гадоў чалавецтва прайшло шлях ад абсалютнага жаху перад невядомым вірусам да стварэння лекаў, якія робяць жыццё з ВІЧам паўнавартасным і доўгім. Сёння СНІД больш не смяротны прысуд, а хранічны стан. Лічбы ўражваюць. Сёння ў свеце жывуць амаль 41 мільён чалавек з ВІЧам. Дзякуючы намаганням медыкаў, смяротнасць ад СНІДу знізілася на 70% у параўнанні з пікавым 2004 годам. Але кожную хвіліну ў свеце па-ранейшаму памірае адзін чалавек. Чалавецтва так і не дасягнула мэты ААН – знізіць колькасць смерцяў да 250 тысячаў за год. Пры гэтым навука дае планеце фантастычныя інструменты. Новы прэпарат ленакапавір, усяго 2 ін'екцыі на год, здольны цалкам перадухіліць заражэнне. Гэта рэвалюцыя, якая магла б паставіць кропку ў эпідэміі. Аднак надзея сутыкнулася з жорсткую рэальнасцю. У 2025 годзе новая адміністрацыя Дональда Трампа прыпыніла замежную дапамогу, у тым ліку праграму PEPFAR. Гэта амерыканская ініцыятыва за 20 гадоў уратавала 26 мільёнаў жыццяў. Вынік паўзы катастрафічны. У Афрыцы зачыняюцца клінікі, тысячы медыкаў страцілі працу, а 2,5 мільёны чалавек засталіся без прафілактычных таблетак. Калі фінансаванне не адновяць, да 2030 года чалавецтва атрымае 6 мільёнаў новых заражэнняў. Бюджэт ЗША на гэты год прадугледжвае скарачэнне праграмы яшчэ на $2 мільярды. Для Беларусі сітуацыя застаецца напружанай. Мы 3-е ў Еўропе паводле колькасці новых выпадкаў. Эпідэмія ў нас мае сваю спецыфіку. Гэта і рэха ўспышкі 96-го года ў Светлагорску і сучасная праблема танных наркотыкаў у рэгіёнах, як дезамарфін або кракадзіл. Менавіта праз агульныя шпрыцы ў правінцыі вірус распаўсюджваецца найхутчэй. Пры гэтым Беларусь дэманструе выдатныя вынікі ў лячэнні. Кожны пацыент атрымлівае бясплатную тэрапію, а паказнікі кантролю над вірусам набліжаюцца да сусветнага стандарту. У нас навучыліся лячыць, але Беларусі ўсё яшчэ не стае праграмаў зніжэння шкоды і адкрытага дыялогу аб прафілактыцы сярод групаў рызыкі. СНІД сёння – гэта хвароба, якую можна кантраляваць. Ад яе не паміраюць тыя, хто мае доступ да лекаў. Слухайте, ну і калі глядзеў сюжэт пра СНІД, пагугліў, хто з удзельнікаў Еўрабачання стаўся ахвярою яго і знайшоў, што вось ізраільская спявачка Офра Хаза, якая ў 1983 так, заняла, мне тады годзік быў, заняла 2-е месца на Еўрабачанні, у 2000 годзе памерла ў веку 42 гадоў ад наступстваў СНІДу. Вось бачыце, як ўсё ў свеце взаемазвязана. Ну, а мы пераходзім да наступнай тэмы, якая вельмі блізкая нашаму сэрцу, скажам шчыра. Таму што беларуская мова сёння досыць слабавата, скажам так, выкарыстоўваецца ў большасці сучасных тэхналагічных прадуктах, інтэрфейсах, галасавых сервісах ці пошуках сучаснага штучнага інтэлекту. Хаця я скажу, што я свой штучны інтэлект уже натрэнавала, ён досыць добра па-беларуску са мной размаўляе. Але як гэта змяніць, пра гэта мы паговорым з нашай сённяшняй госцяю Ганнай Маклаковай, менеджеркой адмысловага праекта «Сонора». Вітаем вас, Ганна. Доброй раніцы. Ганна, я бы сказала, пробачце, Карелка, я бы сказала, што вы, мякка кажучы, мала прадстаўлена беларуская мова. Это мякка кажучы. Добра, а калі па хардкору, як выглядае сітуацыя? Таму што калі глядзець, ну, што інтэрфейс ужо пераклалі. Я памятаю все гэтыя гісторыі, калі валанцёры, па сутнасці, перакладалі. Вось все гэтыя памылкі, это таксама з-за таго, што акрамя валанцёраў, уласна, няма каму гэтым займацца, альбо няма тут камерцыйнага складніку, бо рэкламу не прасунеш, можна па-расейску для беларусаў. Проста дзяржава не падтрымлівае таксама, мае ўплыў. І таксама дыпламат сваю не праносіць у гэтай тэхналагічнай карпорацыі.
Чым вот хардкор вось гэты з памылкамі, з гэтым вот недахопам беларускай мовы? Ну, пачнём з таго, што беларуская мова гэта такая low sources, да, то бок яе мала дзе выкарыстоўваюць, так, краіна невялікая, людзей мала размаўляе. Вот не пагаджуся. Вот, дарэчы, YouTube заўсёды кажа, што мы не маем магчымасці мадэраваць на беларускай мове відэа, мы як Белсат ад гэтага пакутаем. Таму што у вас маленькая краіна. Якая у нас маленькая краіна? Сярэдняя еўрапейская краіна. Сярэднееўрапейская краіна. Ёсць краіны нашмат меншыя, якія маюць прадстаўленыя свае мовы, таму трэба мяняць оптыку. Ёсць мова індзейцаў племені Навахо. Вельмі часта я сустракаю там у розных сервісах, а беларускай няма. Беларускай няма. Вы ведаеце, так, ну, тут, па-першае, тое, што вы ўжо казалі, так, то бок дзяржава не зацікаўлена ў тым, што каб мова прасоўвалася, каб мова была, каб мова гучала. Так, усё, ну, як бы зараз ідзе тэндэнцыя, што людзі шмат пачынаюць размаўляць па-беларуску, так, то бок робячы памылкі, трасянка, што заўгодна, але людзі вяртаюцца да сваіх каранёў. Гэта вельмі класна. Але, так як вы ўжо ўпамянулі, на жаль, няма вось гэтай фінансавай падушкі ў людзей, да, то бок наш праект абсолютно волонцёрскі, мы нічога на ім не зарабляем, мы робім гэта як нацыянальную ідэю, тому што для нас важна, каб мова гучала на сённяшні дзень у штучным інтэлекце, у тэхналогіях і гэтак далей. Дзякуй. Тут мы з вами цалкам мэчыцца, таму што гэта і місія Белсату. Што такое датасет? І агулам, што вы робіце, каб патлумачыць нашым гледачам такой простай мовай, што добрага вы робіце як валанцёры. Супер, дзякуй вам вялікі. Я таксама рабіла некаторыя праекты з IT звязаныя, і там ёсць проста цудоўныя людзі, якія сапраўды робяць шмат, каб прасоўваць зараз беларускую мову перадусім у сеціве ці ў розных прыладах, таму што без гэтага, я думаю, што абсалютна няма ніякай будучыні. Што мы робім? І што такое датасет? Датасет – гэта якасныя аўдыязапісы. Так? То бок, вось, калі рабіць такі вельмі звычайны прыклад, калі нараджаецца дзіцё, то мы пачынаем размаўляць з дзіцёнкам. Так? Размаўляем, ён вучыцца ад нас нейкай гутарцы, нейкім словам. Уявім, што наша мадэль – гэта, да, гэта проста набор нейкіх праграм, гэта дзіцё. І мы гэта дзіцё вучым размаўляць. Калі ў нас ёсць гэтыя аўдыязапісы, неякасныя, так, то бок з нейкімі шумамі, з дрэнным націскам, не ведаю, некае вымаўленне не такое, то звычайна наша мадэль будзе вучыцца размаўляць, ну, не вельмі якасна, так. Напрыклад, на сённяшні дзень ёсць шмат таких моделей у Гугла, так, там Gemini, OpenAI і Eleven Labs, але, на жаль, усе гэтыя мадэлі, яны размаўляюць з памылкамі. Яны размаўляюць з памылкамі з націскаў, з памылкамі выкарыстання некаторых словаў, так. І наша задача зараз, якая перад намі стаіць, гэта зрабіць класныя аўдыё з класнымі дыктарамі, на базе якой мы зможам навучыць нашу мадэль. Дапаможаш? Слухай, я тебе больше скажу, мы па-за межамі праграмы ўжо кантактавалі з удзельнікамі каманды. Там, там шалёныя аб'ёмы, там 10 тысяч гадзін ці штось. Ну, мы пачынаем з маленькіх крокаў, і, канешне, чым больш, тым лепш. Я памятаю, я нават пачаў, там же быў цэлы такі вялікі файл, што там начытваць з гэтай фразы. Это папросту нереальны аб'ём. І ў сувязі з гэтым я хацеў спытаць, ці атрымалася ўсё-такі знайсці, бо я знаю, што там была якраз праблема штосьці ўжо запісанае выкарыстаць якраз з-за дрэннай якасці. І як можна дапамагчы? Гэта вось папросту шукаць людзей, которые змогуць якасна начытаць у добры мікрафон, альбо тут, магчыма, дэмакратычнай сілы дапамогуць. Белсат, можна, паможа. Белсат, напрыклад, перадасць нейкі свой аўдыоархіў у нейкім выглядзе. Што рэальна можна зрабіць сёння? Што рэальна можна зрабіць зараз? Я ледь не павесіўся. Слухайце, насамрэч, так, вы слушна гаворыце пра тое, што ўжо нейкі датасет ёсць, але ён быў запісаны людзьмі
непрафесіяналамі, так, і гэтак далей, і нашы інжынеры і людзі з каманды, яны стараюцца неяк вычысціць гэты датасет, штосьці з гэтым зрабіць, каб хаця штосьці, нейкія слёзы гэтых тэкстаў, гэтых аўдыо паспрабаваць выкарыстаць. На сённяшні дзень усё упіраецца у, ну, я скажу банальна, ў грошы, так, таму што для таго, каб запісаць класны вось гэты аўдыё-датасет, патрэбны дыктар, які будзе апрулены не толькі намі, але як бы камандай таксама, лінгвістаў. Вось гэта студыя непасрэдна, гэта чалавек, які будзе сидзець побач з дыктарам і слухаць, як гаворыць дыктар, каб гэта ўсё было правільна. Прафесіянал. Так, прафесіянал, тому што ў беларускай мове шмат розных ёсць, ведаеце, там адценняў, нейкіх гукаў, штосьці, узроўняў чаго валодання, ну, так, прызнаем так. таксама гэта. Тому што наш праект таксама мы спрабавалі ўдзельнічаць у гранце ад Microsoft у канцы мінулага года. Вось, на жаль, мы не былі абраныя ў шорт-ліст, былі абраны, скажем, іншая мова, не буду казаць там нейкі спіс. Я зычу ўсім поспехаў, тому што насамрэч мовы, яны павінны існаваць у свеце і жыць і развівацца. Вось. А вось што ж звычайнаму чалавеку, якая карысць ад вось гэтай вашай працы? Калі вы запоўніце гэты датасет, гэтыя сотні гадзінаў, тысячы гадзінаў запісаў, што гэта дасць вось у рэальнасці? Ну, нам, як юзерам? Класнае пытанне. Глядзіце, вось, напрыклад, вы едзеце недзе ў таксоўцы ці ў аўтобусе і хочаце прачытаць нейкі артыкул, але, ну, трасецца ўсё, вы не можаце гэтага зрабіць, так? Часта такое здараецца. Вось, але вельмі цікавы нейкі артыкул, так? Звычайна па-беларуску. Закідваеш у ноутбук LM? Не, гэта як бы асноўнае з адных з пунктаў, на якія мы глядзім, гэта магчымасць дапамагаць парталам беларускім, менавіта ўбудоўваць гэту мадэль у свае, напрыклад, нейкія навіны, каб можна было проста націснуць кнопачку, і табе адразу усе навіны прачытаць. Так? Ну, і таксама гэта з людзьмі з нейкімі асаблівасцямі, так? Напрыклад, хто не можа чытаць, там, у каго ёсць нейкія парушэнні зроку і гэтак далей. Вось. І тут можна, насамрэч, вельмі шмат пра што гаварыць. Так? Я заўсёды кажу, што ну, вось для блогераў класна, так? Проста ўбіў сабе там гэты тэксцік і як бы ўсё пайшло. Таму што я зараз, калі спрабую карыстацца і, ведаеце, там субтытры гэтыя зрабіць, заўсёды і ідзе расійская. Альбо на украінскую мову пачынаю. На украінскую, так. Хаця ёсць ужо нават у вось гэтым аплікацыі Edits, там ёсць магчымасць беларуская мова, але яна ні чарта, ні халеры не беларуская. Я ўключу блогера на хвіліначку. Я вось цяпер, я спрабаваў шукаць, дзе субтытры нармальна зрабіць па-беларуску. Плюнуў і ўсё раблю ручкамі. Таму наконт таго, каб гэта ўсё было, канешне, важна. У тым ліку стварыць аватара нейкага свайго. Вот нават нам, журналістам, увесці нейкую праграму, каб быў нармальны аватар, который чытаў бы, персонажа увесці. А ён будзе ні бэ, ні мя, і гэта таксама велізарная праблема. Вы звярталіся па дапамогу, пісалі там шмат дзе, ці адгукаюцца людзі? Як гэта? Працягваем пісаць. Так, зараз у нас ідзе збор на гронцы, збор грошай на першую некую ітэрацыю вось гэтага запісу. Насамрэч, вельмі цяжка. Я у якасці не толькі менеджеркі, але і менеджер по камунікацыям, піаруся, што заўгодна. Так, я пішу ўсім, вось, перадаю прывітанне ўсім, хто будзе глядзець зараз і не прачытаў маё паведамленне. Таму абавязкова зараз мусіце адказаць. Так, вось. Ёсць нехта, хто адгукаўся, пра нас пісала наша Ніва, вось, мы пісалі яшчэ ў некалькі розных СМІ. Вось, на жаль, хтосьці ведаеце, як не лічыць гэта важным, напэўна, вось, данесці гэта, не паразмаўляўшы са мной, вельмі цяжка. Проста праз паведамленне мне цяжка паказаць сваю інтэнцыю, вось гэтую, сваё жаданне. Як знайсці, калі караценька, як знайсці, скантактавацца? Як знайсці, скантактавацца, калі ласка, ў любых соцсетках, Ганна Маклакова, альбо лацініцай Ханна Маклакова, як гучыць, так і пішацца. Па-беларуску. Да, па-беларуску, у любыя, абсалютна, у любыя соцсеткі. Дарагі сябры, мы
спадзяёмся, што мы вас натхнілі, каб дапамагчы вось гэтай цудоўнай камандзе, якая проста вырашыла пазмагацца з гігантамі IT, з гігантамі бігтэха за тое, каб беларуская мова жыла, і гэта сапраўды вельмі істотна для нашай будучыні. Таму спадзяюся, што пасля нашай праграмы будзе проста хваля валанцёраў і тых людзей, якія захочуць далучыцца да гэтага праекта. А мы чакаем вас ужо потым з прэзентацыяй таксама да нас. Ганна Маклакова, менеджерка праекту «Сонора», якая стварае датасет на беларускай мове, была ў нас сёння ў раніцы. Ну, а беларускі трэвел-блогер, говорим про блогераў, Евген Гуцалаў, адзін з самых няўлоўных, і нашыя калегі за ім год ганяліся, каб паразмаўляць, і ўрэшце дагналі, перамаглі, спаткалі яго ў Варшаве на шляху новага падарожжа. Евген падарожнічае адзін і пехатой, у гэтым ягоная фішка, і сам распрацоўвае маршруты для іншых. І каб цікава было, і прыгожа, і каб розныя прыгоды на шляху, ну, карацей, проста поўны. Супер. І ён яшчэ пакажа, што ў яго ў заплечніку падарожніка, які важыць усяго 6 кіляў. Мала. Глядзім сюжэт і натхняемся, і рушым, крочым у свае падарожжа разам. Все залежыць ад краіны. Калі гэта новая краіна, мне цікава знаёміцца з новымі людзьмі, менавіта з мясцовымі. А калі гэта краіна, у якой я ўжо крыху пажыў, ну, мне больш цікава ўжо пазнаёміцца з нейкімі гістарычнымі закінутымі мясцінамі. Ну і, канешне же, краявіды, гаі, дубровы усялякія, там лясы, вось гэта. Ну і горы, канешне. Мой адрес, дзе я паставіў намёт, там і будзе адрес. На дадзены момант мой заплечнік, калі я выпраўляюсь у аўтаномнае падарожжа, важыць не больш 6 кілаграм. Але я хочу знізіць гэта ўсё до 4 кілаграм, таму што, ну, маршруты маі, працягласць маршруту расце, і хочацца, ну, не пакутаваць, а просто атрымліваць асалоду. Усё багата залежыць ад надвор'я. Калі цёплае надвор'е, адпаведна, выкарыстоўваем больш тонкі. Я выкарыстоўваю вось такі пуховы спальнік, які важыць, ну, не ведаю, максімум там 230 грамаў. Калі больш холодныя умовы, то я выкарыстоўваю больш цёплы. Таксама пуховы спальнік, крышачку пух, з яго сыпецца. Ён важыць 630 грамаў, штосьці такое. Ну, а калі ўвогуле вельмі холодна, як я ночью один раз на Ельне, было минус 23, я просто складаў 2 гэтых спальніка і спаў вельмі комфортно. Ну, на дадзены момант самая працяглая траса у мяне была, гэта калі я прайшоў сцежку Султана Сулеймана, яна працягласцю 2500 кілометраў, пачынаецца ў Вене, скончваецца ў Стамбуле. Моя любимая тытановая газоўка з электраподжигам. Конечно, ёсць яшчэ менш, но зараз, калі вялікія вятры, мне падабаецца больш гэты варыянт. Самая небяспечная жывёла — гэта, я лічу, чалавек, таму што з дзікімі жывёламі ты сустракаешся вельмі рэдка. Здаецца, ты ідзеш, а іх няма. На самой справе яны цябе бачуць, і яны проста ўцякаюць. Дзікія жывёлы, яны вельмі баяцца людзей. Один раз, да, быў выпадак, калі я ночью на выспе, здаецца, Самуі, я ўжо дакладна не памятаю, я прачнуўся, я ночью на беразе Інды, і я пайшоў купацца, плаваць, і калі я вярнуўся назад, побач з маім намётам прапаўзала, ну, хутчэй за ўсё, гэта быў удав. Ну, я карыстаюсь 3 пауэрбанкамі, мне хапае, каб карыстацца і дронам, і навігацыяй гадзіннікам, і падтрымліваць тэлефон. 3 штукі у мяне ёсць, это 30 000 мА, мне хапае, ну, на тыдзень дакладна. Пра што ж я думаю? Да пра ўсё я думаю. Я ўспамінаю і дзяцінства, і нейкія гутаркі з самім сабой, размовы. Па людзях дакладна не сумую.
Дарагі сябры, спадзяюся, вы натхніліся гісторыяй Еўгена ягоных падарожжаў, але мяне асабіста, акрамя падарожжаў, яшчэ вельмі натхняюць працы, якія мы можам зрабіць ручкамі. І ў гэтым у нас найлепшая майстрыха, наша цудоўная Ірына Новік. Прывітанне, Ірачка. Прывітанне. А улічваючы, што пра падарожжа толькі што гаварылі, то мы прадоўжым з тобой падарожжа ў вельмі незвычайнае месца, таму што сёння будзем гаварыць пра беларускія маляванкі, і гэта тое, як нашыя продкі бачылі рай ці вырай, то бок мы зараз будзем падарожнічаць літаральна у вырай. Клас. У вырай, так. І што ж за падарожжа ў нас? Гэтыя дываны былі вельмі папулярныя на пачатку да сярэдзіны недзе 20-го стагоддзя, то бок гэта майстры проста хадзілі па вёсках, малявалі, каб неяк упрыгожыць гэтае жыццё. І там было тое, што было пра багацце, пра дабрабыт, пра каханне, пра добрую сям'ю. І таму зараз вось для цябе адмыслова я зрабіла такую маляваначку, такі дыванок. Я ведаю, што гэта такое. Бо вельмі цікава ў тваім фейсбучку глядзець, як дразды адкладаюць яечкі, і вось у мяне на маляванцы таксама блакітныя яечкі з тваіх драздоў. Дзякуй. Так, і вось бачыш, вакол іх усё цвіце, квітнее, кветачкі, лісцікі. Дарэчы, мае кветачкі так цудоўна растуць зараз, калі там гэтае гнездо, гэта проста неверагодна. Дзякуй вялікі, цудоўны падарунак, буду з задавальненнем насіць. А мы зараз на другім баку торбы асвоім з табою тэхніку маляванкі, як гэта зрабіць, як рабілі майстры вось даваенныя, і як мы можам паўтарыць гэтую працу. Я гляджу, у нас тут ёсць штосьці, што можа зрабіць больш лёгкай нашу працу. Так, безумоўна. То бок зараз гэта даступна любому і любой. Можна ўзяць трафарэцікі, ты можаш выбраць, які табе падабаецца больш. Можам зноў птушачак зрабіць, можам вось такі альбо, можа, зробім такі арнаментал. Я вельмі люблю супер. арнамент. Тады вось так накладай. Ага, важна вельмі, што ў сярэдзінку трэба укласці якую-небудзь картоначку. Каб яно не адпечаталася, не прамокла, абсалютна зразумела. справядліва, абсалютна правільна. Ну і гэта картоначка яшчэ будзе такім кшталту мальбертам для нас. Яна будзе ствараць вось форму, будзе трымаць. Добра. Трымаць нашу торбачку. Ну, вось такія эка-торбы ці шоперы, як бы вельмі модна. А гэта ж можна і, напрыклад, зрабіць на нейкай вопратцы. Я думаю, што тут выкарыстанню вельмі шмат. У Беларусі ёсць у Заслаўлі музей маляваных дываноў. Боже, это так. І нядаўна яны рабілі вось такія маляванкі на адзенні. То можна нават цалкам сабе ўзяць і зрабіць адзенне у стылі маляваных дываноў. Мы замацоўваем зараз такім скотчам. Я вельмі люблю вось гэты стыль такі наіўнага мастацтва. Ён настолькі мілы, настолькі кранальны і настолькі трапляе вось у нашай ноткі душы. Так, а зараз мы бяром вось такія пензлікі. Такі адмысловыя. Адмысловыя. Вось наліваем на палітру белую фарбу. Белая фарба нам патрэбна, бо яна служыць грунтам на чорным фоне. Абавязкова спачатку складана, таму спачатку белым. І ось наша задачка вось так вертикальна, так, перпендикулярна зрабіць, каб фарба не зацякала то бок не зашмат фарбы. Не зашмат. І галоўнае, каб яна была вось так. У мяне добра атрымліваецца? Вельмі, вельмі добра. Так. Вось так мы будзем рабіць сваю набіванку, можна сказаць, у маляванцы. І гэта спрашчае работа. А калі вот няма такога прыгожага трафарэціка, што з гэтым, як мы можам зрабіць? Просто, ну, што? Раней майстры рабілі так. Тое, што ў сярэдзіне малюецца ад рукі. Гэта як бы аўтарская такая штука. Але вось гэта рамачка, которая такая рамку рая стварае, яна з узораў, которые паўтараюцца, таму рабілі як? Бралі бульбачку, резалі папалам, бульбяныя печаткі, штампікі. О, ребята, бульбяныя штампікі, гэта круто. Так, ну што, добра?
Так, я думаю, што вось у нас ужо прыгажосць Ужо атрымалася. прыгажосць. І можам Покажем. паспрабаваць вось Бачите? такі пачатачак, да. І зараз Трошки можам... колеру треба додати, правда? Адразу хочаш, так. Ну, Ці можна... треба почекати, що Можна висохло? почекати, а можна одразу. Ну давай, Ми ж одразу такі, у нас ми так мало бачимо. часу. На Супер, жаль, давай. мені завсюди Ага. замало часу, коли ось Ірина приходить. Які тобі? Ну, Вибирай. червоний, які? звісно, червоний. такі, А ось. як? Візьму маленький. Такі, Рожовий давай. навіть. О, рожовий Ага. пасує нам. І як ми це зробити? Ах, як хочеш. Куди вось тобі подобається, туди і додавай. А я, може, візьму Давай, блакитний, добре? давай, блакитний. Ось я блакитний фарбу Дарагі візьму. сябры, гэта вельмі медытатыўна, Ой, гэта так. вельмі прыемна, гэта вельмі, я думаю, цудоўная забава з дзеткамі. Безумоўна. І вось мы можам рабіць такія класныя рэчы сваімі рукамі, развіваць беларускую культуру, не забываць нашыя традыцыі, але рабіць гэта ў такім сучасным стылі. Ну, конечно, бо вось Язэп Драздович свой космас вынайшаў і на маляванках пакінуў. Алена Кіш пакінула нам свае там лебедзі, львы, цігры. Так. Ніна Боган нам пакінула свае маляваначкі. І мы можам гэта развіваць. І я вельмі радая, што гэта зараз вельмі стала Мы модна. з Ірай пакінем, яшчэ тут памалюем трошачкі. Дзякуй табе вялікі, а сярод маіх захапленняў можа з'явіцца яшчэ адно маляванкі. Я ўжо гэта ведаю напэўна і буду адчуваць сябе, можа, новым Язэпам Драздовічам. Або Аленай Кіш, так што, дарагі Натхняйцеся сябры. і рабіце маляваначкі для сябе і для сяброў. А нас з вами чакае яшчэ агляд добрых навінаў з усяго свету, і мы нават вернемся на венецыянскае біенале на беларускую выставу. Там першы павільён, які быў, гэта таксама пра беларускую культуру і пра аўтэнтыку. Глядзім. Беларускі павільён на венецыянскім біенале адзін з самых гучных культурніцкіх праектаў гэтай вясны. Праект Official Unofficial Беларусь ужо трапіў у спісы галоўных падзей выставы паводле Financial Times, а ў Art Newspaper яго назвалі найлепшым неафіцыйным павільёнам біенале. У цэнтры экспазіцыі пшанічнае поле, створанае былымі беларускімі палітвязнямі, і саламяныя павукі, традыцыйны беларускі сімвал аховы дому, зробленая з металу. Праект адзначыла брытанская газета Guardian, назваўшы яго моцным мастацкім выказваннем пра рэпрэсіі і свабоду слова. Праект падтрымалі знакамітасці. Гісторыі беларускіх палітвязняў агучылі Джиллиан Эндерсон, Джуд Ло, Стывен Фрай і Джоуэна Ламлі. Акторка Джиллиан Эндерсон заявіла, што для яе гонар браць удзел у праекце, і яна лічыць жыццёва важным данесці гэтай гісторыі да свету. А цяпер пра тэхналогіі. У Кітаі сапраўдны бум гуманоідных робатаў. Больш за 150 кампаній ужо змагаюцца за лідарства ў гэтай сферы. Вы хочаце піць? Хочаце чаго-небудзь выпіць? Роботы становяцца ўсё больш самастойнымі дзякуючы развіццю штучнага інтэлекту і паступова ўваходзяць у штодзённае жыццё. Гэта сапраўды цікава. Я не думала, што робот можа быць такім умелым. Я б ніколі не ўявіла сабе гэтага. Але разам з тэхналагічным прагрэсам расце і кантроль. Па ўсім Кітаі працуюць сотні тысяч камераў назірання з сістэмамі распазнавання твараў. Эксперты ўсё часцей кажуць пра тое, што развіццё штучнага інтэлекту ідзе поруч з паступовым знікненнем прыватнасці. І ў канцы гісторыя пра векавіта з Францыі. Сабаку Лазару можа быць ужо 30 гадоў. І гэта робіць яго магчымым самым старым сабакам у свеце. Ён амаль не чуе і не бачыць, носіць пяюшкі і спіць большую частку дня. Але працаўнікі прытулку ў французскім Ансі кажуць, Лазар усё яшчэ вельмі ласкавы і мілы. Паводле дакументаў, папіён Спаніель нарадзіўся 4 снежня 1995 года. Цяпер асацыяцыя, якая даглядае сабаку, хоча ўнесці яго ў кнігу рэкордаў Гіннеса. Ну што, зноўку Ярослав у нас з вашымі каментарамі. Ярославе, што? Падобна горача ў каментарах сёння. Ведаеце, у чым феномен Еўрабачання? Можна яго нават не глядзець, але ты будзеш яго абмяркоўваць дакладна. Я просто на сабе гэта адчуў. Пытанне было, каго ад Беларусі адправіць на Еўрабачанне. Першы жа кандыдат Ірдарат. Так, і гэта было вельмі круто. Мне Можна падаецца... наступнае не чытаць пры ўсёй павазе і любові. Далей, але мы чытаем. Далей, крыху іроніі. Я падправіў пару удзельнікаў усебеларускага народнага сходу на Еўрабачанне і зладзіў бы там
вогненное шоу. Ну, не ведаю, наколькі яны патрапяць запаліць. Ну, калі пра крынж гаварыць, то, в прынцыпе, перамагчы Гэта ўсё ж такі можна. фрык-шоу у пэўным сэнсе Еўрабачання, таму... І ім тады нават не трэба песні пісаць, папросту іх не дакладваюць. Ну, слухайце, это ж наших можна Сергея Миколаевича и Миколая Сергеевича отправить. Вот тут что было круто. Вось зараз вельмі міло. Я б хацеў, каб Наві-бэнд вярнуліся і перамаглі на Еўрабачанні. Блин, у мяне Еўрабачанне і Беларусь асацыююцца менавіта з Наві-бэнд. Так, ну вось чамусьці. Люблю, але я заірдаю. Далей, ну, база. Я павінен гэта прачытаць. Давайте Саладуху на Еўрабачанні. Ну, давайте не. Ну, окей, я прачытаў, напісалі дзякуй, прачыталі, рухаемся далей. Так, вось такі ж быў каментар. Не сачу зусім за музычнымі, спартыўнымі, культурнымі падзеямі ў Беларусі. Мне гэта не цікава, ні мерапрыемствы, ні ўдзельнікамі. Можна падумаць, што чалавек проста з'ехаў там, да, і... Але, прычым, я жыву ў Беларусі. Але чалавек глядзіць раніцу і, можна сказаць, сочыць, таму што ў раніцы ўсё гэта ёсць. Немагчыма не сачыць, дакладна так. Так, і яшчэ, я, дарэчы, адразу не зразумеў, а пасля як зразумеў, калегі мне дапамаглі, адправіць Раду Vision, але Латушка ўжо паўдзельнічаў у Еўрабачанні з нумарам з Белсату. Атрымалася міла, як па мне. Спадар Павал, дзе бэлечкі з пасылкі на Белсат? Чаму не падпісаны быў Белсат? Але, сапраўды, заспяваў спадар Латушка вельмі файна. Дзякуй вялікі, але ў нас ёсць таксама неспадзяванка для нашых гледачоў. Вы не можете быць па-за беларускім культурным кантэкстам, калі глядзіце раніцу з Белсатам, бо зараз у нас прэм'ера кліпу, створанага ў супрацу цудоўных беларускіх музыкаў. Владимир Пугач, Джей Морс, гэтых Джей Морс, Вольны Купалац і таксама Максим Знак. Ох! Белая пена. Першы сінгл новага альбому гурта Джей Морс за Камерона песні да спектаклю, які таксама будзе прэзентаваны ўжо 21 траўня на ўсіх музычных платформах. Спадарства, глядзім, кайфуем. Пагнали! Пена на хвалях подых воды і паветра белы мір. Бурунамі жыць нам апошнія метры. Хочаш скаваць ланцугамі, хочаш забіць, нас застрэліць белая пена на хвалях, белую пену заменіць. Белая, белая пена, мы белая, белая, белая пена, белая, белая пена, мы белая, белая, белая пена. Стомлены я непокоем, солнцем, водой и поветром белый шум. У скронях лічым апошнія метры. Хочаш скаваць ланцугамі, хочаш забіць, нас застрэліць белая пена на хвалях, белую пену заменіць. Белая, белая пена, мы белая, белая, белая пена, белая, белая пена, мы белая, белая, белая пена.
Сябры, раніца з Белсатам па-ранейшаму у эфіры 10-я гадзіна ў горадні, Мазыры, Віцебску, Менску, Калінкавічах, Радашковічах і так далей па ўсёй Беларусі. З вами Аліна Коўшык, я Валер Русік. Атрымала вялікае задавальненне ад гэтага кліпа і пабачыўшы Максіма Знака, але я мушу прыгадаць галоўнае пытанне сённяшняй раніцы. Каго з беларусаў вы хочаце адправіць на Еўрабачанне, калі гэта будзе магчыма? Абавязкова пакідайце свае каментары па трансляцыю на канале Белсат Лайв альбо ў іншых нашых сацыяльных сетках. Гэта вельмі істотна. Яраслаў всё збірае, памятайце. Ну, а мы рушым далей, дакладней, мы застаемся ў студыі, а рушыць далей герой рэпартажу раніцы Еўген Уцалаў, аматара падарожжаў пехатою. Ён адразу пасля здымкаў выйшаў на маршрут у 500 кіламетраў па Падляшшы. Так што гляньце там у вакно, хто на Падляшшы. Можа, там якраз Еўген ужо топае. Першае падарожжа гэта адбылося на Палессе. З сябрамі мы проста ад дома хадзілі ў бок. Там ёсць такі чырвоны лес, альманскія балоты, гэта ўжо бліжэй да мяжы з Украінай. Асознаныя сола-паходы, сола-падарожжы пачаліся, мне здаецца, дзесьці ў 2013 ці ў 2014 годзе. Я ўвогуле выправіўся ў сола-падарожжы, ну, адзін. Вогнішча дакладна я смагу распаліць. Дрэвы загатаваць дакладна. Ну, ягады, грыбы дакладна смагу. Дзікія жывёлы не ведаю, ніколі не забіваў, но калі будзе патрэба выжываць, я ўпэўнены, што смагу зрабіць. Нож, сякера, там інструменты які-небудзь з сабой, то ввогуле можна гады жыць. Па адукацыі я тэхнік, тэхнолог сістэм тэлекамунікацый. Я 12 год адпрацаваў на Белтэлекаме. Самае прыгожае падарожжа, гэта дакладна будзе самае працяглае. Таму што 7 краін, ландшафт змяняўся. Я першыя 2 тыдні ішоў уздоўж рэкі. Гэта Дунай, уздоўж Дуная. Потым Сербія, пачались горы, канечне, краявіды вельмі шыкоўныя, ну а потым Турцыя. Ёсць ідэі яшчэ прайсці, яшчэ больш працяглы маршрут, ён будзе амаль 4000 кіламетраў. У мяне пастаяннай працы няма. Я калі дзесьці ў падарожжы, напрыклад, там тут штосьці падпрацуеш. Ну, вось у Іспаніі, калі быў, там па электрике штосьці зрабіў. Ну, бярусь за любую працу, за якую можна, ну, зарабіць грошы. Маршрут, канешне же, я ўжо ведаю, але толькі я пайду наадварот, стартую з Варшавы, а не побач з беларускай мяжой. І пайду ў бок беларускай мяжы. У мяне вельмі багата сяброў. У мяне засталіся сябры ў Таіландзе, у мяне ў Іспаніі сябры, у мяне ў Партугаліі сябры. Ну, на самой справе вялікая колькасць беларусаў зараз раскідана па свеце. То бок, нават вось я калі еду праз які-небудзь населены пункт, ты просто, па-першае, глядзіш тэлеграм-суполку якую-нибудь, ну і пішаш там, што вось з Беларусі вандрую, ці ёсць хто-нибудь, ну там ёсць магчымасць, можа впісацца, там пераночыць. І часцяком, ну, людзі адгукаюцца, ім цікава паслухаць байкі і ввогуле пазнаёміцца. Спадарства, зусім хутка я выпраўляюсь у сваё новае падарожжа у бок беларускай мяжы на Падляшша. І калі камусьці цікава, хто жадае далучыцца, вы можете далучыцца на дзень, на 2, на 3, прайсці там колькі заўгодна са мной кіламетраў. Альбо сачыць за маім падарожжам. Можа, я буду праходзіць праз вашу вёсачку, праз ваш горад, дзе вы жывеце. Ну, можна будзе заскачыць на гарбату і паслухаць мае байкі. У пятніцу Лукашенко сустрэўся з усесветна вядомым евангелістам Фрэнклінам Грэемам.
вось чакаецца чарговы візіт Джона Коула ў Менск. Кажуць, што літаральна на днях вельмі чакаем. Вельмі чакаем, ну і што атрымліваецца, што рэжым пазбаўляецца санкцыяў, абменьваючы іх на палітвязняў, ніяк інакш гэта не назавеш. І, канешне, вельмі добра, што людзі выходзяць, мы вельмі чакаем і нашых калегаў і ўсіх іншых. Добра, што выходзяць на волі, але кепска, што рэпрэсіі працягваюцца і рэжым абсалютна не змяняецца. Палітычную сітуацыю ў нашай краіне наступства вось гэтай амерыканскай дыпламатыі мы абмяркуем з палітычным аглядальнікам, нашым калегам Віталем Цыганковым. Добрый дзень, Віталю. Прывітанне. Віталь, дык што гэта? Это нейкі прарыў, і хто тут як бы перамагае ў гэтай сітуацыі, вось у гэтым абмене санкцыі на людзей, тут вось гэтыя візіты. Это Лукашенко, все ў яго пачалося зноў гэты варушняк міжнародны, альбо рана ему цешыцца, гэта яго як бы вось юзаюць амерыканцы ў сваіх інтарэсах, там можа дэмакратычныя сілы таксама чагосьці дамагаюцца. Хто тут пераможца? Ну, я калі глядзел падчас сустрэчы Лукашэнкі з Грэмам, як ён пачынае расхваліваць, Лукашенко пачынае расхваліваць пратэстантаў беларускіх, як ён іх любіць. А мы ведаем, што ён зрабіў пратэстанта беларускіх. Так, все жыццё это была самая рэпрэсуемая канфесія в Беларусі. І ясна, што Беларусі ёсць абсалютныя прыярытэты дзяржаўны, ідэалагічны праваслаўю расійскаму. А ён тут расхвалівае, якія яны хорошыя, якія яны працавітыя. Я падумаў знакамітую эту фразу: «Жыць захочаш, не так раскарячишься». Вот он раскарячился зараз на Америку, и что загодно. Хутка он не то, что там Кока-Колу любіць, вот пратэстанты уже любіць что загодно. Карацей, конечно, ён схапіл гэтую магчымасць схапіцца за амерыканскія некія інтарэсы, за Трампа, вот такую самую великую, я б сказал, геапалітычную рыбіну, якая ёсць. І калі коротко, вот для чаго ён все гэта робіць, бо мне здаецца, ён адчувае, што вот его стандартнае вечнае апірышча ў выглядзе Расіі, Пуціна, яно ўжо в новай геапалітычнай сітуацыі можа не спрацаваць. То бок ён, як вот правильно все палітолагі пра яго кажуць, палітычная жывёліна сваімі нейкімі інстынктамі, якія, ну, напэўна, уже падсапсаваліся, но яшчэ ёсць. Ён, можа быць, лепш за ўсіх нас адчувае, што бліжэйшыя гады, а можа месяцы там будзе з Расіяй. Не только там в сенсе экономики, а в сенсе вот того, что начинается в связи с войной, в российском громадстве, в российских элитах. Все это жу-жу-жу, что мы ведаем неспроста. То один заявить, то там некая миллионная блогерша заявить, как вот нехорошо у нас в России все отбывается. И он разумеет, что уже это вот опираться только на Россию уже немагчыма. І ён пачынае свой гэты знакаміты геапалітычны шпагат старацца, да, вот раскарячыцца, што называецца, паколькі гэта, ну, не толькі сведчанне яго там цынізма, а сведчанне таго, што ён разумее, што сітуацыя зменіцца, і ён можа застацца без нейкай, ну, скажем, адназначнай абароны з боку Расіі, на якую ён заўсёды разлічвае. Пакуль выглядае на то, што і Расія разлічвае на Лукашэнку, але хацела бы звярнуць увагу на той факт, што вось зараз мы назіраем такі прарыў такой рэлігійнай дыпламатыі, так? Вось то, што прыехаў гэты вядомы вельмі пастар, што была зроблена гэта агромністая фестываль «Надзея», які не быў пазбаўлены пэўных палітычных элементаў. Вось як ты гэта адабраў? Ну, тут так і тое, што супадзенне проста, што гэты Грэм, ён з'яўляецца, ну, знаёмым, нават кажуць, сябрам Джона Коула, пасланніка, который праводзіць эти перамовы. Ну, я маю на увазе... У душках. Да, в тым сэнсе, што асабістыя сувязі, і, ну, як вядома, Коул спытаў просто у беларускага кіраніста, вот можа наш славуты Грэм прыехаць? Ты кажуць, конечно, можа. Ну, как, адмовіць чалавеку, который тут все гэта робіць. І, ну, был бы ён, можа быць, іншай канфесіі было бы з іншай, а так атрымала, што ён, ну, самы фактычна вядомы, его бацька был самы вядомы ў свеце пратэстанцкі пастар, ён калісьці прыязджаў яшчэ Савецкі Саюз, то бок, ну, чалавек такога маштаба, скажем, великага і непараўнальнага ў дадзеным выпадку. Так што, ну, Лукашенко тут і прыкінецца, што ён і пратэстантаў абажае ўсё жыццё. У нас все канфесіі жывуць добра і мірна, і все, што заўгодна, чаго не зробіш дзеля дарагіх амерыканскіх гасцей. Ну, Лукашенко любіць гаварыць, што ён не нахіляецца, толькі ён не ўдакладняе, што ён раскарачваецца. Між тым, вось да гэтага фестывалю, да гэтай надзеі. Там яшчэ звярнула ўвагу, канешне, рыторыка Лукашэнкі пра тое, што такі Трамп хорошы, ну, ён апошнім часам так гаворыць. Але таксама яшчэ звярнула ўвагу, як ён папрасіў маліцца за яго. Вось гэта што было?
Что это было? Вот это сведчанне ўзросту, калі галава трасецца, і пора і туды нейкія малітвы скіроўваць. Што гэта было? Ну, ён тут, я все-таки думаю, это, конечно, падрыхтаванасць, пэўна. Ён ведае, ну, што вот у хрысціянаў, там, у евангелістаў, в прынцыпе, у многіх, нават, ну, меншай ступені там, але, ну, это асноўны хрысціянскі пастулат, што трэба молиться за ўладу, якая б она ни была. Хрысціяне тлумачаць, што ну, мы молимся нават, каб яна стала на шлях ісціны. Не таму, што мы молимся за ўладу, што мы любім ўладу, а мы молимся за ўладу таму, што трэба, каб яна звярнулася да Бога, добра ставілася да людзей. І Лукашенко гэта вось, ну, вот кажешь ты святару, як-то, а ён скажа, не, я за тебя не буду молиться. Так не может не по-христианску. Да, не по-христианску. Таму ён вот эту зловил как бы ситуацию, но але наколькі мы ведаем, наколькі мы читали в социальных сетках людей, якія былі на гэтым фесте, калі Грэм сказал, ну, давайте помолимся, так сказать, за кіраўніка Белоруссии, там была полная тишиня в зале. Может быть, люди моўчкі молились, а может, при этом говорили моўчкі те же самые слова, якія в слых Беларуси сегодня нельзя сказать про белорусского. Просил-то в голос молиться. Так что такая была реакция. Ясно, что тут, ну, нават не трэба, ну, скажем, асабістыя нейкія сведчання, трэба просто ведаць, ну, і пратэстантаў беларускіх, і сацыялогію, ну, все яны, безумоўна, ну, скажем, мягко... Не вельмі ўспрымаюць цяперашняго беларускага дыктатара. Ну, як яе ўспрымаць, калі яна так нішчыць. Дакладна, і знішчыла не адну царкву. Але мы чакаем візіта, чарговага візіта Кола, і заўсёды гэтыя візіты суправаджаюцца нейкай новай партыі вызваленняў і таксама адменаў санкцый. Вось на твою думку, чалавека, які ўжо столькі гадоў сочыць за ўсімі гэтымі дыпламатычнымі гульнямі, чаго варта чакаць гэтым разам? І, дарэчы, Джон Кол казал таксама нашым калегам-палітвязням, якіх вызваляў, што да канца года будуць вызвалены ўсе палітвязні, хаця мы ведаем, што адных вызваляюць, а другіх сажаюць. Ну, так... В любом выпадку мы все, конечно, хотели бы, чакалі гэта, што можна дакладна сказаць, што раз ён прыехаў, прыедзе, то вызвалення будзе. Не было пакуль збоя ў гэтым механізме, то бок бакі рыхтуюцца загадзя, ясна, што зараз там апошнія ідуць удакладненні спісу, ясна, што вызваленні будуць. Другое, кожны раз нам такое пытанне задаюць, ну, палітычным улюдальнікам, а што ну, цяперашняя Америка можа зрабіць, так сказать, для афіцыйнай Беларусі, для афіцыйнага Менску. Ну, у асноўнай, вот зараз мы бачым, ідуць перамовы гульні вакол Калия. Что зрабіць, каб, можа быць, пастаўляць яго там недалёка праз расійскія порты, а бліжэй, ну, перш за ўсё называецца Літва. Там, конечно, уже мы ведаем, адзін з літоўскіх палітыкаў заявіў, што да, Америка цісне на Літву, каб дасягнуць нейкага пагаднення з Беларусю. Разам з тым прэзідэнт Літвы заявіў, што ніякага ціску няма, ну, карацей, там розначытанне ў літоўскіх палітыкаў, але, ну, там ёсць варыянт, што гэты калій можна неяк прадаць амерыканцам, і ён уже будзе амерыканскі, а не беларускі. И как бы в Литву уже можно это уже... Завозить американский калий. Американский. Кто в Литве будет супраць, как бы американский. Это белорусские креветки, так само. Але я кажу, да, хорошее сравнение. Але я кажу про больш глыбокі. Вот, калі Лукашенко кажа про этот big deal, великую угоду, ясно, что американцы трымаюць, вот перед ім, як ведаеце, это такі, ну, вядомая прыказка, моркаўку, да, перед осликом, вот он бежит за моркаўкой, каб догнать. Вот такой моркаўкой яны трымаюць гэты магчымы прыезд Лукашенкі, взышаюць сустрэчу з Трампом. И як мы думаем, вот тут такой реалистичный, не, он в пэўным сэнсе, конечно, реалистичный, прагматычны, але вот такие моменты признания для его важнее за любые миллиарды. Вот то, что он сустренется с Трампом, все эти санкции, это и миллиарды, ну, накраденыши это и миллиарды. Вот это ему признание, ему самое важное. И тому, я думаю, калі кажа про big deal, тут нават можа больш, мы, як не задумался, больш, чем только вот некие конкретные там калі, альбо вертание американской амбассады, может, он хочет заключить нейкую там домову з Америкой, там, о взаимных там, ну, не веду, гарантиях не нападения, то бок мы на Америку не нападаем, Америка на нашу, мы такой, але... может, он хочет американские инвестиции, то бок, пакуль что вслых не обмовлялось, то мне здаецца, тут может быть нам вот трошки больше, чем ранее говорил. Лукашенко не будет нападать на США, але при гэтым надоечы прэзідэнт Украіны Зеленскі загаварыў пра тое, што магчымы зноўку напад з тэрыторыі Беларусі якраз на тэрыторыю Украіны. Альбо на тэрыторыі краіны НАТО. Альбо іншай краіны НАТО, напрыклад. Пра што гэта кажа?
Ну, про то, что ну, я тут, может быть, трошки не струю, скажу свой огляд, да, гэтых. Ну, то, что Украине значной часто політика, ну, Зеленскому зараз, ось, ну, гэтую тему все-таки трэба, может быть, раздувать трошки больше, чем она реалистична. Я могу згадать, калі у нас еще есть хвилинка, так, что, ну, завсёды то, что Беларусь вот не на паде, гэта было пэўны момант даволі цяжка. Говорить, памятаю, у 22-м годзе, калі я вот, ну, выступал с такими меркаваннямі, я адчуваў, і было у нас нават, я уже приводил тут прыклад галасавання на двубое нашай белсатаўскай перадачы, калі два удзельніка, один кажа, что Беларусь вступіць в войну, другі, что Беларусь не вступіць, это было у 22-м годзе. За то, что Беларусь вступіць в войну, было 80%, то бок это было меркаванне большасці. Но я заўсёды заявлял, что это нереалистично. А Лукашенко разумеет, что для его это политичная смерть. Ну, полное вступление Беларуси самими войсками на территории Украины в войну. Не представление некого коридора, как зараз робится, а вот такое. И я по-ранейшему, не глядячи на все нагнетание, лечу, что это и так застается. Я в этой... Нема никаких, ну, реалистичных, скажем, даденных менять вот мою эту оценку, не только мою, безумовно, а эту позицию. Не будет Беларусь вступать. То, что, ну, Украина все больше нагнетая, это показывает, прежде за все, что Украина теперь абсолютно не боится Минска. Ранее она вот боялась, это осторожно была позиция, там, с Тихановской не сустракаться, там, Лукашенко не крыўдзіць. Зараз за апошнія паўгады все радыкальна змянілася. Па-першае, Украина уже больш моцна себя адчувае и на фронте, и с дапамогай союзников. По-другое, теперь не они боятся, что Лукашенко вступит, теперь уже Лукашенко боится, что Украина там своими дронами ці что-то супраць яго учинить. Ці супраць яго, ці супраць там беларускіх объектов, якія дапамагаюць расейцам вести войну с территории Беларуси. А это и нафтозаводы, это всякие вышки, которые обеспечивают дроны. Мадяр якраз... Так что вот слово Зеленского, они как бы кажуть, дрыжы, Лукашенко, дрыжы. Вельмі добра, тым больш, што Зеленскі, падаецца, будзе сустракацца найбліжэйшым часам са Светланай Ціхановскай. Будзем сачыць за гэтым, але патрэбна дачакацца трошкі больш дэталяў гэтага візіта, які рыхтуецца, мы пра гэта ўжо ведаем. Дзякуй вялікі. Як заўсёды, цудоўны, непаўторны Віталь Цыганкоў быў сёння з намі а раніцы. Заўсёды, Віталь, цябе мало, чакаем яшчэ тым часам спадарства. Ну, вядома ж, і палітыкі, і астатнія людзі, усе мы здольныя памыляцца, але часам здараецца, што нават дробныя касякі могуць выклікаць глобальныя наступствы. Мы працягваем сачыць за сітуацыяй з успышкай хантавіруса і яго распаўсюдам па свеце. І ведаеце, увесь час хочацца зрабіць знакамітвую гэты жэст, это рука-твар, фейспалм, бо не пакідае адчуванне, што чалавечае глупства ўсё-таки бязмежна. А гісторыя з ковідам-19 гэтак нікога нічому і не навучыла. Глядзім сюжэт. Глобальная эпідэміялагічная пагроза часта пачынаецца з банальнага ігнаравання правілаў бяспекі. Выпадкі распаўсюджвання небяспечнага хантавіруса чарговы раз даказалі. Серыя прыватных памылак здольная прывесці да маштабнага крызісу. Хантавірусы – гэта група вострых інфекцыйных захворванняў, якія пераносяцца грызунамі. У чалавека яны здольныя выклікаць ліхаманку з паражэннем нырак і лёгкіх. Узровень смяротнасці сягае 40%, а вакцыны да гэтага часу не існуе. Першае звяно ў гэтым ланцужку замкнулася на вадзе. Каманда круізнага лайнера своечасова не правяла дэратызацыю, проста пашкадавала часу і сродкаў, каб патравіць грызуноў. Пацукі імкліва размножыліся, што і стала прычынай першага заражэння на борце. Наступны сур'ёзны збой адбыўся ўжо ў авіяцыі, у аэрапорце Яганнесбурга. На рэйс да Амстэрдама спрабавала сесці турыстка, якая перад гэтым сышла з таго самага лайнера. Сцюарты заўважылі яе небяспечны стан і знялі жанчыну з рэйса. Аднак замест таго, каб абвясціць каранцін і адправіць самалёт на поўную санітарную апрацоўку, каманда працягнула палёт па маршруце. У выніку ў бортправадніцы, якая кантактавала з хворай, пазней выявілі сімптомы віруса. Фінальную кропку ў ланцужку парушэнняў паставілі медыкі, якія мусілі зберагчы бальніцы ад інфекцыі. У Нідерландах адразу 12 медработнікаў трапілі пад строгі каранцін. Персанал груба парушыў правілы бяспекі падчас кантакту з біялагічным матэрыялам хворых, іх крывёй і выдзяленнямі. Менавіта гэтая халатнасць выклікала пагрозу заражэння сярод саміх лекараў. Зараз па ўсіх трох фактах на лайнеры, у авіякампаніі і ў шпіталі праводзяцца службовыя расследаванні. Гэтая сітуацыя наглядна даказвае. У біябяспецы няма дробязяў. Спроба схаваць праблему або звычайнае спадзяванне на выпадак здольнае ператварыць лакальнае здарэнне ў міжнародную надзвычайную сітуацыю. Ох, нашыя рэдактары здзекуюцца надо мной. Падабралі
мяне вось нас у размоўцу. Сёння паговорым на такую тэму, як пахудзенне з дапамогаю касметалогіі цела, эфектыўнасць, бяспечнасць, небяспечнасць. Дапаможа нам у гэтым разабрацца Кацярына Кучук і ейная рубрика «Анатомія прыгажосці». Добрый день. Як там? Добрый день, шановные гледачы «Раніца з Белсатам». І сёння сапраўды я з вами, Кацярына Кучук, беларуская б'юти-тэрапеўтка, касметалагіня, масажыстка і з такой цікавай рубрикай і важнай. Весна. Усё вакол квітнее, распускаецца. У тым ліку жанчыны, і не толькі жанчыны, спрабуюць стаць лепш, прыгажэй, страйней і карыстаюцца для гэтага усімі магчымымі і немагчымымі сродкамі. Мы зараз не будем кранацца тэмы дыет, спорту, псіхалагічных розных прыёмаў, псіхасаматычных, прыёмаў медыкаментозных сродкаў. А сёння мы пагаворым на такую тэму, як пахуданне з дапамогай касметалогіі цела. Эфектыўнасць, бяспечнасць, небяспечнасць і што тут мае сэнс. Магу сказаць, што сярод сучасных методик, а іх шмат, паспрабую пералічыць, это далёка не ўсе, але такія як LPG, ці вакуумны масаж, ультрагукавая кавітацыя цела, электрастимуляцыя, пресатэрапія, карбонавая сауна, антицеллюлітныя масажы рукамі, банкамі, абгортванне і шматлікія працэдуры. Давайте зробім сёння акцэнт на самых такіх спрэчных працэдурах для карекцыі фігуры, якія прывабліваюць сваім хуткім эфектам, але яны таксама маюць зваротны бок. А што ў іх такое самае спрэчнае? Што там не так? Вось я зараз раскажу. Першая працэдура крыоліполіз. Фактычна, што гэта такое? Это замарожванне тлушча. З дапамогай апарата, спецыяльнымі насадкамі выбіраюць тыя праблемныя зоны, якія трэба схуднець в гэтых зонах. І тлушчавыя клеткі замарожваюцца. І в выніку гэтага гінуць. Ёсць плюсы ў тым, што вось калі ёсць мара менавіта падкарэктаваць нейкую зону, то гэта можна зрабіць акурат у гэтай зоне. Але не трэба забываць, што ёсць і рызыкі. Па-першае, гэта зона можа схуднець, а зона побач не схуднее і можа быць нероўнасць рэльефу, нероўнасць скуры, і это будзе бачна. Кацярына, я на секундочку. Я разумею, калі жанчыны, можа гэта стэрэатыпнае ўражанне, жанчыны вельмі часта ідуць на такія гераічныя ўчынкі. Для мяне гэта нейкі страх. Мужчыны таксама ідуць на такое? Ідуць, но менш, конечно, меншая ступень. Они пра гэта не прызнаюцца нікому, але факты ёсць. А як вот там вот этот тлушч его замарожваюць, а як яго дастаюць? Дастаюць, ён сам, насамрэч, арганізм выводзіць. І ў гэтым таксама ёсць праблема, таму што насамрэч наш арганізм не прызвычайны для такіх працэсаў, але ён перапрацоўвае, этот тлушч ідзе в лімфу, лімфа потым ідзе чысціцца праз печень і ныркі, і гэта все выводзіцца. Але не без паследку, таму асабліва калі ёсць праблемы з ныркамі, з печенью, это все вялікая нагрузка, это все не тое, што прырода нам было, скажем, створана. Вось. І таму яшчэ скажу пра паследкі крыоліполіза. То бок можа быць анеменне гэтай зоны, можа быць пашкоджанне нерваў, можа быць парадаксальнае патлушэнне гэтай зоны. Я такія выпадкі ведаю, і пра гэта пішацца. То бок мы спрабуем схуднець, а пазней мы атрымоўваем... Карацей, адмітаем, гэта нам не трэба. Што яшчэ ў нас ёсць? Што яшчэ ёсць? Ёсць, вот то было замарожванне, а ёсць яшчэ высушванне. РФ-ліфтинг. Это, наадварот, прагрев і высушванне тлушча. То бок тканкі нагреваюцца, і там таксама загінаюць тлушчавыя клеткі, і ідзе эфект пахудзення. Але якая рызыка? Гэта апёкі, гэта пересушванне скуры, гэта неэфектыўнасць, асабліва калі тлушча шмат. Вось. І зноў жа вывад з арганізму, все тое, што мы казалі пра крыоліполіз, там захоўваецца. Кацярына, гэта все, мне страшно такое. І гэта все мае свае наступствы. Гэта все небяспечна. І, можа, ёсць штосьці нармальнае такое? Я зараз раскажу пра трэцюю такую спрэчную працэдуру, а потым... Гэта ліпалітыкі. Што такое ліпалітыкі? Гэта рэчывы хімічныя, якія вводзяцца ін'екцыямі в зоны, дзе мы хочам... Там раз'едаюць тлушч? Яны таксама. Два эфекта. Яны адны просто разбураюць клеткі, другія ускосна ўплываюць. Так што там ідуць працэсы, якія
которые приводят до того, что не будет лучше. Тут что спрэчнае? Тут ведаеце, што ну па-першае можа быць некроз в этой зоне. Па-другое, аллергічная реакция. Не забываем, што гэта внедрение в организм, причем инвазивное, инъекцыйное, и можа быць рубцы пасля, можа быць инфекция занесена. Ну, шмат насамрэч. Не буду зараз пужаць, але последки сапраўды могуць быць. Можа, прасцей все-таки поменш есці на ноч і займацца спортом? Я менавіта гэта і хочу сказаць, што все гэтыя працэдуры, яны, ну, іх можна ўжываць, але вельмі ашчадна і падумаўшы, але без базы, вось той базы, якая ёсць. То есть гэта сапраўды колькасць ежы, гэта якасць ежы, гэта сон, гэта фізічная актыўнасць, гэта вада, ну, такія ісціны, якія, в прынцыпе, вядомы, але ну, без гэтай базы все астатняе, ну, это такой часовы эфект, і гэта эфект, і плюс рызыка для здароўя. І гэта эфект, ведаеце, важна яшчэ не толькі скінуць гэту вагу, гэта яшчэ пол праблемы. Утрымаць. Вот это вельмі важна. Вот з гэтай базай, то, што калі ежа, вода, сон, вы можете гэта утрымаць і заўсёды быць прыгожым і стройным. Это папросту трэба змяніць лад жыцця на здаровы. І яшчэ я хацеў сказаць, што вось усе гэтыя расказы пра замарожванне, высушванне, гэта добрая матывацыя весці здаровы лад жыцця, каб вось гэта нічога не здарылася. І памятаць пра бяспечнасць для свайго здароўя. Кацярына, дзякуй вялікі, дзякуй. Гаспадарства Кацярына Кучук была з намі, займаецеся здаровым ладам жыцця, а ў нас наперадзе нас чакае афіша культурніцкіх падзеяў, на якія варта звярнуць увагу беларусам, расказвае Наста Печанькова. Мастацтва, квир-фест і музейныя ночы. Расказваю, куды схадзіць найбліжэйшымі днямі ў Беларусі і за мяжою. У Менску працягваецца выстава «Арт-Менск-2026», адзін з самых вялікіх праектаў сучаснага мастацтва ў краіне. У Палацы мастацтва сабралі больш за 550 работаў і звыш 230 мастакоў. Тут можна пабачыць і класічны жывапіс, і сучасныя інсталяцыі, і смелыя эксперыменты з фатаграфіяй, графікай і шаўкаграфіяй. Арганізатары прапануюць наведнікам не проста паглядзець выставу, але і выбраць фаварыта. За найлепшую работу можна прагаласаваць. Праект будзе працаваць да 7 чэрвеня. Яшчэ адна выстава, якую цяпер можна наведаць у сталіцы, гармонія свету неглюбскіх ткачых у Нацыянальным мастацкім музеі. Экспазіцыя прысвечаная традыцыйнаму ткацтву неглюбкі на Гомельшчыне. Тут можна пабачыць старадаўнія касцюмы, аўтэнтычныя тканіны і рэдкія аздобы ды інструменты для апрацоўвання лёну. Асобную ўвагу арганізатары надалі архіўным фотаздымкам і элементам народнага строю. Выстава будзе адкрытая да 27 ліпеня. А ў Варшаве сёння пройдзе Айдага Бітфест, фестываль да міжнароднага дня барацьбы з гамафобіяй, біфобіяй і трансфобіяй. Арганізатары абяцаюць бяспечную і цёплую прастору для сустрэчаў, размоваў і новых знаёмстваў. У праграме «Спідфрэндынг» адкрытая дыскусія пра жыццё квір-супольнасці ў эміграцыі, квізы, конкурсы і дыджэй-сет. Таксама будуць грыль і нетворкінг. Уваход вольны, але патрэбная рэгістрацыя. 16 траўня ў розных гарадах Беларусі і Еўропы з размахам прайшла ноч музею. Хто не паспеў, можа прыехаць у Вільню. Там імпрэзы змясціліся на 23 траўня. Прынамсі, менавіта ў гэты дзень у беларускім музеі імя Івана Луцкевіча адкрыюць выставу «Лініі пераходу» мастачкі Малгажаты Дзмітрук. У сваіх працах яна спалучае тканіну, вышыўку і памяць пра Падляшша. Таксама ў праграме латарэя мастацкіх работаў, кірмаш майстроў, камерны канцэрт, стварэння капсулу часу і дэгустацыя налівак для дарослых наведнікаў. Яшчэ адна тэма ў нас у раніцы. Міжнародны алімпійскі камітэт рэкамендаваў здымаць санкцыі з беларускіх спартоўцаў. І гэта выклікала неадназначную рэакцыю і спартоўцаў, і спартовых чыноўнікаў самых розных краінаў. Ну, здавалася б, радуйся. Калі бы не было ўсё так адназначна.
занадта шмат спадарства скандалаў. Давайте ўсё гэта і абмеркуем з нашым калегам. Вы сёння яго ўжо бачылі. Спартовы журналіст, вядоўца Ярослав Пісаренко. Ярославе, яшчэ Упершыню раз. на нашай канапе, трэба сказаць. І таму вітаем цябе тут. Сидзець, да. Колеры гродзенскага немана футбольнага. Ой, все, сагрэў. Ён ведаў, да каго ішоў. Ён ведаў, да каго ішоў. Між тым, ад гэтых колераў перайдзем да іншых колераў, там таксама ёсць зялёны, але яшчэ замест жоўтага чырвоны. Ці азначае вось гэта рашэнне МАК, што неўзабаве мы будзем бачыць спартоўцаў пад чырвона-зялёнымі сцягамі на асноўных міжнародных спаборніцтвах у свеце. Ведаеце, шчыра кажучы, мне падаецца, гэтая тэндэнцыя ідзе ўжо даволі даўно, можа гады, не ведаю, там паўтары, так планамерна, пакрысе, але да гэтага ідзе. То бок яны ўжо юніёрскія каманды там ўжо даўно дазволілі выступаць, і зараз дайшло да гэтага. Канешне, мы разумеем, што гэта толькі рэкамендацыі МАК даў. То бок, як там федэрацыі будуць, ці будуць дапускаць, ці не будуць, гэта ўжо іншае пытанне, бо, напрыклад, федэрацыя лёгкай атлетыкі, яна ўжо сказала, што не, мы будзем прытрымлівацца сваіх там поглядаў. Яны, напэўна, самыя жорсткія з пункту гледжання там допуска беларускіх спартоўцаў. І ведаеце, і яшчэ, калі мы ўзгадаем там папярэднія вось гэтай алімпіяды, беларускія спартоўцы маглі удзельнічаць у нейтральным статусе. Але я вось, калі глядзеў, хто ад Беларусі едзе ў гэтым, так бы мовіць, нейтральным статусе, мне было вельмі незразумела, як увогуле гэта сіта працуе, бо аднаго не дапускаюць за тое, што ён там ад Лукашэнка атрымаў нейкі медаль. Іншы таксама атрымліваў, але яго дапусцілі. І гэта было... Я разумею, што МАК апынуўся першы раз там, можа, да, у такой сітуацыі, не ведалі, што рабіць, але мне падаецца, што вось гэтыя паўмеры, якія рабіліся, яны былі дзіўнаватыя. І зараз вырашылі ўжо даць гэтую рэкамендацыю дапусціць. Ну, паглядзім, як будзе гэта все. Слухай, ну можа ўсё ж такі ёсць у гэтым нейкі пазітыў, бо спорт беларускі пачаў загібацца. Ну, скажам шчыра. Можа быць, ўсё ж такі вяртанне гэтых спартоўцаў не такі ўжо дрэнны крок, як бы для нас, як для краіны. Ну, не ўсіх жа можна там касіць проста праз луку. Дакладна. Ведаеце, тут праз якую оптыку мы будзем глядзець на гэта ўсё. Калі глядзець менавіта праз беларускі спорт, гэта дакладна, я бы сказаў, добрая навіна, бо было ўжо 8 000 розных гэтых кубкаў садружнасці з Расіяй, і ўсе спартоўцы глядзелі толькі ў бок Расіі. Толькі там былі нейкія там спаборніцтвы, дзе можна там зарабіць грошай і ўвогуле выступаць. І, ну, мне падаецца, гэта такое сабе, бо ведаеце, шмат маладых спартоўцаў, ужо цэлая там плеяда, можа, вырасла, якая не ведае ўвогуле там пра алімпіяду, там пра гэтыя чэмпіянаты свету, кубку свету. Яны ведаюць толькі вось, што мы паедзем у Смоленск, і там папрыгаем, там, не ведаю, і гэтак далей. Ну, то бок, мне падаецца, што гэта важна і з пункту гледжання пазіцыянавання ўвогуле Беларусі, што мы не расейцы ўсё ж такі, і, ну, таму гэта круто. Ну, вось, уласна, гэты момант я хацеў значыць, што, ну, гэта добра не толькі для спорту, а для таго, каб беларусы таксама, ну, все-таки мы не частка Расіі. Так. Між тым, вось гэтыя працэсы, чаму, вот, як іх можна патлумачыць, чаму яны адбываюцца? Ну, доўгі працэс вяртання беларускіх спартоўцаў у спорт. Гэта разуменне таго, што ўсё-таки Беларусь не Расія і трэба нейкія адрываць. Альбо гэта, можа, нейкія асабістыя сувязі Лукашэнкі, які вялікі хакеісты, там, і таксама там алімпійскі камітэт свой мае. Што гэта? Ну, вось, я думаю, што, перш, ну, то бок, мы зараз спекулюем, бо няма ніякіх звестак, чаму гэта ўсё адбылося, але я думаю, што гэта ўсё ж такі добрая лабійская праца. Планамерная, доўгая, але, ну, вынік добры, бо я не памятаю, там, калі МАК прызнаў Віктара Лукашэнку як кіраўнік МАК, НАК, кіраўнік НАК. НАК таксама быў легітымізаваны, і вось ужо гэта такая прамая сцежка да вяртання беларускіх спартоўцаў. Таму я думаю, гэта ў першую чаргу лабізм, бо ўсё ж такі правільна таксама падкрэслілі, што ну, ёсць уплывовыя людзі ў спорце у Беларусі. Ну, то бок, там можна там казаць, там Беларусь ці спартовая, ці не спартовая краіна, але ёсць шмат сувязяў, я ў гэтым проста упэўнены.
Ярослав, я як тенісістка-аматарка не магу не запытаць пра новы зашквар Заріны Сабаленко, якая вельмі часта апынаецца ў розных скандалах, не заўсёды з добрага боку. За невыразнай сваёй пазіцыі. Скажем, ёсць розныя дэталі. Зараз яна сказала, што будзе байкатаваць турніры, на якіх там недастатковыя прызавы. Нагадаю, што 30 мільёнаў даляраў яна зарабіла мінулым годзе, так, правильно я кажу? Прызавых. Боже мой, гэта ж просто нейкі космас. Чаго ёй мала? Ну вось, глядзіце, кажуць, што Сабаленко не мае пазіцыі. Вось, калі Яна ёсць пазіцыя Сабаленкі. Грошы, калі не даплацяць, на барыкады. Калі там пытанне пра вайну і гэты там палітычныя рэчы, ну, яна там не разбіраецца, кажа, і гэтак далей. Таму, ведаеце, там, дзе трэба, там Арына Сабаленко будзе ваяваць. Ну, вось асадачак нейкі застаецца. І тут, па-першае, з прызнаннем афіцыйнага спорту, цяперашняй Беларусі, бо столькі цудоўных спартоўцаў, годных людзей, патрыётаў Беларусі, былі вымушаныя з'ехаць з краіны, прайшлі праз рэпрэсіі. Тут мы маем, ну, здавалася б, супервядомую спартоўку беларускага паходжання Арыну Сабаленку, якая, аднак, ну, толькі пра грошы. А вы тут не вы што з гэтым асадачкам рабіць? Як? У дачыненні да Сабаленкі гэта асадачак, мне падаецца, будзе заўсёды, бо я, ну, там, пэўны час все ж таки спрабаваў неяк адвакатаваць. Бо, ну, там, казалі, што вось няма пазіцыі, там, гэтак далей. Але мне все ж таки падаецца, што агулам мы не можам ігнараваць вынікі Арыны Сабаленко. Гэта топ-1 тенісістка прямо зараз, канкурентаў там амаль няма. Больш за тое, яна у сэнсе вось медыа, да, вельмі моцная. Яна робіць гэтыя перформансы, там, рылсы, сторысы і гэтак далей. То бок яна даволі ўплывовая, з Гуччы ўжо калабу яе. Вось, ну, і калі мы там, ну, так кажучы, адмаўляем ёй у беларускасці, то мы, ну, мне падаецца, мы губляем шмат чаго. І таму я так казаў, ну, да, окей, там, яна, можа, не самая, ну, кажа, не кажа. Не самая патрыятычная. Да, ну, не важна, але ёсць вынік, да, і там маленькая дзяўчынка з нейкага невялічкага вёскі, там, ці горада, яна будзе глядзець, а якая яна крутая, яна ўсяго дабілася там сама, і я таксама буду гуляць у тэніс, там, ці ў іншы спорт. І я, ну, то бок, добры рол-модел, але, ну, все ж таки, гэта і іншы рол-модел. Все ж таки, можа, не такі до конца добры. Вось мы паразмаўлялі пра тых людзей, які могуць прадстаўляць цяпер Беларусь патэнцыйна на розных міжнародных арэнах, але ёсць і шэраг цудоўных, выбітных спартоўцаў, якія вымушаны былі эміграваць за сваёй рэальна моцнай пазіцыі, якія рэальна могуць быць рол-моделем, але яны зараз не заўсёды маюць магчымасць выступаць. Частка з іх, я ведаю, што зараз, напрыклад, выступае за Польшу, і, напрыклад, Марія Жодзік, якая проста стала куміркай проста ўсіх палякаў. Адзіны медаль, які на чэмпіянаце свету заваявалі, менавіта яна гэта зрабіла. Беларуска выратавала гонар, у тым ліку палякаў, але гэта не толькі яна, і Крысціна Ціманоўская, ну, такіх атлетаў розных багата. Вось што з імі, што ім параіць, як ім у гэтай сітуацыі? Ну, вось гэта самае, мне падаецца, балючае ў гэтым пытанні. Вось мы дайшлі да, мы кажам, што добра, што вярнулі. І ведаеце, Кірсці Ковентры, кіраўніца МАК, яна сказала, што мы вяртаем беларускіх атлетаў, вось, бо гэта там справядліва і гэтак далей. Але яна не кажа пра іншых атлетаў, пра тых, якія толькі пра сваю пазіцыю зараз не могуць выступаць. І гэта вельмі, вельмі шмат імён. Так, ёсць вось тыя, якія вы казалі, ёсць там Ілля Шкурын, таксама, які гуляе ў чэмпіянаце Польшы. Ёсць імёны, і ёсць людзі, якія выйшлі на добры ўзровень, але ёсць шмат імёнаў, якім гэтага проста не ўдалося зрабіць. І вось гэта самае такое. Вось пра іх МАК ніяк не думае, ніяк не турбуе. Я думаю, што трэба нейкую петыцыю напісаць. А пісалі ўжо. Мне падаецца, усе ўжо ўсё ведаюць, і, ну, гэта такая пэўная абыякавасць. Ну, на жаль, я вось за гэтым сачу. Але я хочу сказаць, каму мы патрэбныя, калі не сабе, і мы, як беларусы, мусім змагацца за іншых беларусаў, і таму рабіць усё, што магчымае, і іх падтрымоўваць, у тым ліку, быць можа, праз іншыя федэрацыі іншых краінаў. Яраслаў, гэта было вельмі круты спартовы разгон, але мы мусім вярнуцца да нашай улюбёнай тэмы, бо нашыя гледачы нам не прадбачаць, калі мы не прачытаем вашыя цудоўныя каментары. Бо Яраслаў, акрамя таго, што падрыхтаваўся грунтоўна да нашай спартовай размовы, адсочваў все то, што вы пісалі. Ведаеце,
мы зараз будзе красовер Еўрабачання і спорту, каб падсумаваць нашу праграму. Мне вельмі гэта ведаеце каментары ад аднаго чалавека, але гэта аформлена як такі трэд у твітары там ці у трэдзе. Зборную Беларусі па футболе я падправіў на Еўрабачанне. Судзячы па яе выніках, яны хутчэй за ўсё творчыя людзі і больш у іх атрымаецца спяваць. На гэтым каментатар не спыніўся. Нешта ж беларускія футбалісты павінны ўмець. Задаецца пытаннем чалавек. Палова спявае, палова танчыць, як і ў звычайным іх матчы. Ну, ці акцёры яны, рабіць выгляд, што яны футбалісты, таксама акцёрскае майстэрства трэба мець. Ну, это глыбока занураны чалавек у тэму. Ведаеце, такі прагрэў да матча ў зборнай Беларусі будзе гуляць з Буркіна-Фасо і з Сірыяй. 2 матчы ў зборнай Беларусі. І ведаеце, абодва супернікі вышэй у рэйтынгу FIFA за зборную Беларусі. А дзе зараз? На якім месцы? 97-е, падаецца. Вярнуліся ў топ-100. Идем наперад, все, класс. Что еще у нас есть? Акрамя вось гэта футбол. Спартовага А мы зараз, зойдзем і так бы мовіць, так, что тут пишуць? Ну, конечно же, про Арыну Сабаленко. Арына Сабаленко неизменно выкликае шмат эмоцый. Конечно, мы злодзей, Арыначка малайчынка. Ну, гэта, я так разумею, пэўная іронія. Таксама прыгадваюць і спартсменаў, тых спартсменаў, якія там сутыкнуліся з гэтымі праблемамі. Гэта і Сцяпан Папоў. Да, ён зараз трэнер ва Вроцлаве. Абсолютно. І быў у нас тут таксама ў студыі. Нашыя баскетбалісткі, гэта Каця Сныціна, гэта Лена Леўченка, ну, то бок... Іван Ганін, Юры Булат. Да, ну, шмат імён, але мне падаецца, ўсё ж такі гэтыя людзі збольшага, яны знайшлі сябе. Просто пытанне ў тым, што гэтыя ўсе людзі, яны маглі б прыносіць карысць Беларусі, вельмі велізарную карысць, бо я, ну, там, зноў-такі, я шмат з кім вось гэтых людзей просто, ну, там, просто калі размаўляеш, ты адчуваеш, что ты не просто спортсмен, там есть глыбіня. То бок, калі ты там з Ленай Леўчынкай размаўляеш, ну, гэта сапраўды, ну... Глыба! Да, гэта глыба. І як было б файна, каб гэтыя людзі, калі завяршаюць нават уласную кар'еру, ішлі трэнерамі якраз для беларускай моладзі, таму што все мы ведаем ролю трэнера. Гэта, па сутнасці, як бацька табе становіцца, альбо як маці становіцца ў пэўным сэнсе на ўзроўні аўтарытэту. Конечно, але зараз тут да трэнераў такое стаўленне ў краіне, што... Але гэта вельмі доўгі разгон, калі мы вяртаемся ў спорт. Я думаю, што мы не скончым сённяшнюю размову пра спорт, мы яе хутчэй толькі пачалі, але, на жаль, наша раніца сёння ўжо скончваецца. Яраславе, дзякуй табе вялікі за гэтыя спартовыя эмоцыі. Ну і вам таксама, спадарства, дзякуй вялікі за каментары, за гісторыі, за ваши падабайкі, сэрцайкі, за ўсё. Раніца з Белсатам развітваецца і да наступных сустрэч. А мы завершаем нашу праграму кліпам непаўторных крыві. Убачымся ў наступных выпусках раніцы. Добрай вам нядзелі. Да пабачэння. Да пабачэння. Пакуль. Мы прачнемся іншымі.
спрёчы, а ў дзень ходзячы. Салавеечка пагаворачы. Вочы акутаў дым, спім і не бачым сны. Мы прачнемся іншымі на глыбіні, дзе мой апошні дом стане такім чужым. Мы прачнемся іншымі на глыбіні. Вочы акутаў дым, спім і не бачым сны. Мы прачнемся іншымі. Мы прачнемся іншымі на глыбіні. Мы прачнемся іншымі на глыбіні. Мы прачнемся іншымі. Як выглядае эканамічная атмасфера ў Беларусі?